Ну, где-то еще. Я не верю. Я просто не верю. А это у нас вот такие вот был Класс. Это было для всех. Как Для всех. Я повел на битву, Она баретка, а я всех, кто хотел побыть с нами, все могли эту баретку поносить. Причаститься. Да, и сфотографироваться. мы пробыли, Я забыла еще одну вещь. все, То есть мы вот и была совершенно начинаем. а надо прошли туда вниз. Фильм, в смысле, потребники учат аристотельской логики и одновременно как аббревиатура философии и литературы. Это такая назва, разделение философии. Тем более еще и
сказали отмашку дать. Даю отмашку. Хорошо. Будем тогда начинать. Добрый вечер, дорогие коллеги, дорогие друзья. Мы начинаем нашу встречу. Меня зовут Татьяна Щецова. И вначале несколько слов о вот этом формате новом. Вместе с этой встречей мы начинаем новую культурную инициативу, проект в каком-то смысле, под таким символическим названием «Филия». Символическое поле этого слова обозначает на заднем фоне, в плане такой отсылки к традиции, древнегреческую дружбу, с древнегреческого языка «филия» переводится как «дружба», и начиная по меньшей мере с Аристотеля, с Никомаховой этики Аристотеля, это не просто слово из повседневной речи, а это дружба, осмысленная как такая социально связующая феномен. То есть это дружественность, которая формирует сообщество. Ну а на ближнем плане «филия» понимается как аббревиатура, которая складывается из двух слов: философия и литература. Вот мы сейчас с Ириной выяснили, что и в коллегиуме есть то есть отделение, так называется, философия и литература. Вот, и поэтому вот такое слово было выбрано, и оно предполагает, как обозначение этого нового формата, предполагает, что мы будем проводить беседы, встречи, посвященные событиям и людям, которые вносят, могут внести такой существенный вклад в разработку смыслового, ценностного, символического поля нашей культуры, нашего общества. И то, что первая встреча приурочена к 500-летию белорусского книгоиздания, издания Библии на белорусском языке, очень символично. Это такое, конечно, торжественное начало. То есть это вот та адженда, та повестка, которая действительно дает повод, чтобы распочать, да, вот такого рода инициативу. Тема, вы знаете, что непосредственно тема сегодняшней встречи была определена так: «Книга книг и культурная революция Франциско Скорины». Сразу скажу, что слово «культурная революция» было выбрано, вот такое обозначение, по-своему провокативное, было выбрано не случайно. С одной стороны, она была во многом инспирирована тем уникальным стечением эпохальных юбилеев, которые выпали на этот год. То есть у нас 500 лет реформации, 500 лет белорусскому книгоизданию, изданию Библии на белорусском языке, ну и, конечно, столетие Великой Октябрьской социалистической революции. Мне кажется, вот в самом этом сочетании заложена какая-то очень продуктивная эвристика. Мне кажется, что в таком окружении 500 лет реформации и 500 лет белорусскому книгоизданию, вот Скориновской Библии, Скориновской инициативе культурной, тот факт, что в Беларуси по-прежнему празднование Великой Октябрьской социалистической революции является государственным праздником, вот в контексте этих 500, да, этих дат, вот это празднование этого события выглядит как-то особенно проблематично. То есть вот этот весомый, символический, исторический пласт культуры, который стоит за этими датами, и к которому белорусская культура исключительным образом причастна, да, и здесь предполагается для нашей страны, нашей культуры, нашего языка очень много каких-то значимых каких-то слоев, да, ассоциаций и последствий. То есть в этом контексте действительно, наверное, я в этом убеждена, уместно от противного, так сказать, да, от противного говорить о революции совсем в другом смысле. И обращаться, в частности, к фигуре Франциско Скорины именно в терминах революции, например, в терминах культурной революции. При этом само обозначение культурной революции, конечно же, не является каким-то утверждением, какой-то констатацией. Культурная революция Франциско Скорины – это как раз то, что сегодня выносится как предмет для дискуссии и обсуждения. Это то, что надо опросить. Опросить на предмет того, в каком смысле фигура Скорины актуальна для современной Беларуси, для нашего общества. Актуальна ли? И если да, то в каком смысле? В каком смысле, то есть какого рода значения могли бы мы усматривать сегодня в этой фигуре? Бесспорно, что можно говорить об историческом значении. Но наверняка вам знаком такой сюжет
связан в первую очередь с именем Ницше, то есть к истории можно относиться по-разному. Вот есть такое отношение к истории, когда история воспринимается в таком как архивном смысле, да, вот какой-то архив, ну да, было какое-то событие, и можно выяснить какие-то документы, их описать и положить в архив, внести в соответствующую картотеку и знать, что в архиве белорусской истории есть вот такое событие. То есть такое вот архивирующее отношение к истории, оно бесспорно имеет место и в отношении Скорины, но обозначение культурная революция Франциска Скорины предполагает, конечно, что-то большее. И это вопрос, можем ли мы сегодня относиться к фигуре Скорины и к тому, что он сделал, не только вот в этом историко-архивирующем смысле. То есть не просто как какое-то историческое событие, которое имело место в череде других, более или менее значимых событий, включенных в контекст белорусской историографии или истории белорусской культуры. То есть вопрос в конечном счете касается, речь идет о нашем отношении к фигуре Скорины сегодня. То есть как сегодняшние белорусы относят себя с тем, что сделал этот исключительный во всех смыслах человек. И вот для того, чтобы подступиться к этому вопросу, я чрезвычайно рада, что откликнулась Ирина Дубинецкая, потому что Ирина Дубинецкая является исключительной собеседницей в этом смысле. Ирина Дубинецкая, я для записи это скажу, понятно, что в этой аудитории не надо специально представлять, философ, доктор теологии, библеист, директор белорусского коллегиума. Но этого еще, вот все это сказать, это еще недостаточно, чтобы подкрепить вот обозначение исключительности Ирины как собеседницы для такого рода попытки актуализирующего отношения к фигуре Скорины сегодня из перспективы современной Беларуси со всеми нашими социальными и культурными задачами, проблемами и вызовами. Исключительное, потому что наверняка многие в этой аудитории знают, что по меньшей мере с 2012 года, это то, что я отслеживала как минимум, Ирина является инициатором скориновского, в каком-то, да, в хорошем смысле, проекта, то есть скориновского возобновления в определенном смысле замысла Скорины, а именно замысла издания Библии на белорусском языке, то есть перевод и издание Библии на белорусском языке. И в этой связи, начиная с 2012 года, Ирина и коллеги, да, мы об этом сегодня подробнее поговорим, во-первых, начат сам процесс перевода, нового перевода на белорусский язык, но и кроме того, конечно же, наверняка вы знаете об этом, Ирина выступала с публичными лекциями, давала целый цикл интервью, и в рамках Летучего университета был начат цикл лекций под названием «Школа Библии», то есть вот вся эта новая скориновская инициатива уже обросла такими достаточно богатыми и очень интересными какими-то событиями и новыми рецепциями. Вот, поэтому, Ирина, еще раз огромное спасибо. Мы начнем сейчас выстраивать наш разговор. Пару слов, буквально одно слово даже по поводу формата нашей встречи. Вот, конечно, я заготовила какой-то список вопросов. Вот, и, я надеюсь, у нас состоится очень плодотворная беседа, но, конечно же, предполагается, что на каком-то этапе и аудитории будет предоставлено слово. То есть мы накопим какой-то круг вопросов, комментариев, какой-то символический капитал сегодняшней встречи. И, пожалуйста, все вопросы, которые у вас будут копиться, я сразу предупреждаю, что возможность для комментариев и вопросов, адресованных Ирине в первую очередь сегодня, для этого будет чуть-чуть позже предоставлено время. Итак, мы начинаем. Да? Ирина хотела начать с какого вопроса. Не так давно, по следам Белорусского конгресса, который состоялся в Варшаве, был обмен мнениями в Фейсбуке, и Алексей Ластовский, один из организаторов Конгресса белорусских исследователей, ему в Фейсбуке задали вопрос, как же так произошло, что на Конгрессе белорусских исследователей пленарное заседание было посвящено в итоге Великой Октябрьской социалистической революции, а вот эти 500, можно сказать, дважды 500, потому что, конечно, то, что сделал Скорина, помещено и в контекст реформационный,
вот не оказались на первом плане. И в этой связи Алексей в Фейсбуке, то есть, наверное, кто-то во френдах или нет, можно это как-то откопать, это относительно недавний обмен мнениями. Алексей дал для меня, в общем, поразительный ответ. Я вот сильно была удивлена. И, может быть, это стало еще каким-то дополнительной мотивацией во что бы то ни стало сделать эту беседу. Алексей ответил, что он не видит предмета для дискуссий. Буквально фраза из Фейсбука, мы делаем ссылку на Фейсбук, это допустимый разговорный жанр. Вот. То есть Алексей пишет, что тут нечего обсуждать. То есть дискуссионности, градуса дискуссионности здесь нет. И, конечно, вот первый вопрос по поводу этого. Действительно ли нечего обсуждать в связи с фигурой Скориной? И вдогонку сразу еще один вопрос в этой связи. Вот. Конечно же, в этом году уже прошло много разных мероприятий, проведено и в Беларуси, и в Европе в целом. Ирина, вы уже вот и по поводу, когда еще до начала нашего разговора показывали беретку. Вот в связи с этим, вот с реакцией на оценку Алексея, еще, может быть, заодно вы скажете, как вы оцениваете те мероприятия, которые состоялись, то есть насколько важные вопросы затрагивались, как вообще, как вы оцениваете то, что было, то, как вообще, да, ставился вопрос относительно скориновского наследия, самой этой фигуры в белорусской культуре. Вот как вы оцениваете из своей перспективы вот то, что уже в этой связи состоялось, ну, по меньшей мере, в нашей стране, может быть, в международном контексте. Дякую вялікі, Тетяна. Я вітаю ўсіх. Я вельмі рада тут быць, вельмі рада, што вы мяне запрасілі дзеля гэтай гутаркі, таму што сапраўды гаварыць на тэму культурнай рэвалюцыі Францішка Скарыны і хочацца, і можна, і трэба. І вот асабліва тое, што ўжо гэты год падыходзіць да канца, год, які Скарына ў нас, вот, у маім жыцці Скарына ён пачынаўся, і Скарына дзесьці працінаў гэты год наўсцяж, і Скарына будзе гэты год завяршацца. Гэта таксама вельмі, мне здаецца, адэкватна і правільна. І тут, конечно, тут вы адразу вельмі много пазначылі тэмаў, на якія трэба гаварыць. І я вот зараз не ведаю, з чаго мы будзем пачынаць. Калі будзем пачынаць з Алексея Ластовскага, то я скажу, што я таксама здзівілася на кангрэсе, што з велізарных юбілеяў гэтага году быў абраны менавіта юбілей рэвалюцыі. Між тым, вось казалі, што 2 500-годдзі, але апроч 2 500-годдзяў і вот гэтай 100-годдзя рэвалюцыі яшчэ адзін вельмі вялікі юбілей, які таксама, мне здаецца, варты абмеркавання, які вельмі добра, што прыпадае ў той самы год, што і скарынаўскі, гэта 200-годдзя філаматаў. І вот гэтыя як бы Скарына і філаматы, вот гэтыя 500-годдзя і 200-годдзя, гэта два пачаткі для беларускай інтэлектуальнай традыцыі і па вялікім рахунку для беларускай нацыянальнай і культурнай ідэнтычнасці. Яны вельмі па-рознаму прайграюцца менавіта ў гэтым кантэксце ідэнтычнасцяў, але тым не менш без гэтых момантаў немагчыма сабе ўявіць проста ўвогуле такого пытання, як беларуская інтэлектуальная традыцыя. І беларуская, і хутчэй не ідэнтычнасць, а хутчэй станаўленне, пошук, таму што беларуская ідэнтычнасць, як мы высветлілі цяпер, это хутчэй працэс. Прынамсі, вот у цяперашнім нашым часе, так? І гэта, у мяне была такая мроя у гэтым годзе зладзіць такі фестываль, інтэлектуальны фестываль, які бы на некалькі дзён, які быў прысвечаны 500-годдзю беларускай інтэлектуальнай традыцыі. Ну, як бы вот не сарганізаваліся. Можа, это можна будзе зрабіць там яшчэ і ў наступным годзе. Але ў кожным выпадку гэта можна цалкам справядліва ад Скарыны адлічваць вот гэты пачатак. І таму, як кожны пачатак, ён заўсёды актуальны. Пачатак пражываецца ў кожным моманце ўсяго, што ад гэтага пачатку пайшло. І пачатак задае і напрамак, і кірунак, і дзесьці вось і таксама і спружыну сэнсаў таго, што будзе разгортвацца далей. І вот гэта задае Скарына. І з гэтым вельмі многа было таксама спрэчак і дыскусіяў у гэтым годзе. Мне вельмі многа пярэчылі, што да Скарыны таксама беларуская традыцыя не спала, што штосьці адбывалася там у 12 стагоддзі. І ў 14 стагоддзі
гэта вот каб даказаць тое, што скарынаўскі пачатак як бы пераўзыходзіць, вот што пачатак, што перад пачатак і пачатак это не тое самае, гэта як бы трэба вельмі вялікую рабіць аргументацыйную базу, я думаю, што можна это цяпер апусціць. Вось. І што гэты год даў, вот, і для мяне, я думаю, што не толькі для мяне, вот гэта вот, дзякуючы менавіта 500годдзю ажывіліся даследаванні і дыскусіі пра скарыну, якія прыпыніліся дзесьці вось, можа, у 80-е гады. Вот на 450годдзі беларускага кнігадрукавання, 50 гадоў таму, у савецкай Беларусі. Это была вельмі папулярная тэма, вельмі многа абмяркоўвалася, але это абмяркоўвалася ну, вот, у такім, на дзяржаўным узроўню, вельмі моцна ў такім ура патрыятычным плане, як вот такі велізарны герой, велізарны персанаж. Таксама тады здымаліся і фільмы, і пісаліся п'есы, стваралася многа мастацкай літаратуры і всялякай іншай вот, самай рознай друкаванай прадукцыі. Сярод іх і ўпершыню былі вот, у 69-м годзе ўпершыню былі надрукаваныя для Беларусі, сабраныя разам прадмовы і пасляслоўі скарыны у маленькую кніжачку, і якія далі магчымасць уже просто вось вот, беларускаму чалавеку на месцы даследаваць тое, што скарына было напісана. І гэта, конечно, было таксама дзесьці ўражвала, дзесьці расчароўвала, былі абодва бакі. І потым вот скарыняна развівалася, яна была не толькі беларуская, но она была пераважна савецкая, это была з'ява. Былі там кіеўскія, маскоўскія даследчыкі таксама, але пераважна беларускія. І была таксама і беларуская скарыняна па-за межамі Беларусі. Вот, напрыклад, отец Александр Натсон у Лондоне зрабіў вельмі вялікі ўнёсак у скарыняну. Вось ён там першы даследаваў, датаваў, па сутнасці, вот, з віленскімі выданнямі, там заўсёды была блытаніна. Вось там, там 22 год, 23 год, ён паказваў, што это 22 год, і паказаў на матэрыялах, якія былі недаступныя, зноў-такі недаступныя савецкаму даследчыку, не толькі з прычыны таго, што проста былі зачыненыя архівы, не было доступу ў еўрапейскія міжнародныя архівы даследчыку, але з тае прычыны, што савецкія даследчыкі не валодалі матэрыялам, не валодалі мовамі і не валодалі проста вось гэтым агульнаеўрапейскім кантэкстам, вот тое, чым валодаў отец Александр. Але тым не менш, вот 70-80-е гады, это па сутнасці вот пік скарыняны. Вось акадэмік Жураўскі з вялікай групай в Акадэміі навук даследаваў мову скарыны. І вот гэтае тое, што было зроблена тады, публікавана тады, яно дзесьці вось, да, і все 90-е гады, і 2000-е гады, вот так вот на гэтым мы і ехалі. Такое условное савецкае наследие. Умоўна-савецкае. І гэта умоўна-савецкая спадчына нам научыла нас, што прадмовы пасляслові, ну, конечно, гэта старабеларуская мова, але Біблію скарына рабіў, это все ж таки царкоўна-славянская мова. І гэта паўтаралі яшчэ і ў гэтым годзе. І вот гэта мяне ўжо здзіўляла, таму што ў гэтым годзе ўжо все ж таки сапраўды даследаванні памяняліся. І як бы яны паглыбіліся настолькі, што ўжо вот як бы ехаць на высновах 70-х, 80-х гадоў было просто уже сорамна. І на чым, скажем, вось, базаваліся тыя высновы, што наконт царкоўна-славянскага тэксту скарыны, на тым, што, маўляў, калі распісалі словы скарыны там на карткі, то дзесьці, ну, там працэнты дакладна не скажаш, бо там па-рознаму вылічалі. Але, ну, умоўна, скажем, 40% там беларускіх словаў, 60% што? І вот 60% яны не распісваліся. Па 60% мелася на увазе, што это царкоўна-славянскія. Калі ты 60% разгледзець, то окажется, што там польскія, чэшскія, нямецкія, лацінскія. Все-таки лексика более такая разноплановая. Што і царкоўна-славянскі складнік зменшыцца, і окажется, што вот гэты той, які беларускі складнік, просто вось вот так overwhelmingly, просто аграмадна больше, чым все астатнія складнікі. Гэта адна рэч. А другая рэч тое, што называецца царкоўна-славянская, это зноў-такі вось хутчэй скарынавы варыянт. І потым казаць было, што скарына не перакладаў Біблію, это было зусім некарэктна ў дачыненні да самога скарыны, які практычна ў кожным пасляслоўі да кожнай выдадзенай кнігі пісаў, што гэта кніга там ціснута і вылажаная
альбо доктором Франциском Скарыною славного града Полоцка, альбо павелением докторов, альбо там выложено павелением, ціснуто павелением, выложено доктором, что выложено это перакладзена якраз. Выложено там, часам ён дакладна піша, каб ніхто не сумняваўся, з якой мовы на якую. Выложено там з грецкай мовы на рускую ці на славенскую, язык славенскі, он там по-рознаму это называе. Як бы вот это якраз пытанне ідэнтычнасці, яны там толькі вот у стадыі фармавання, так, фармулёўкі ідэнтычнасцяў. Вось, але ў кожным выпадку Скарына сцвярджае пасля кожнай кнігі, што ён яе пераклаў. Пасля кожнай кнігі ён піша, што эта кніга перакладзеная ім. А что, кто-то оспаривал факт перевода? Конечно. Да? Так я же про это кажу, да, что, да, что так менавіта, что мелася на увазе, что вот як бы агульная савецкая думка была, что Скарына зрабіў прадмовы і пасляслоўі па-беларуску. А там у яго царкоўна-славянская Біблія, там трошачкі штосьці, як бы казалі, што беларускі варыянт, а дзе ён взяў ты беларускі варыянт? Я ўжо ў любым выпадку яго рабіў сам, над кожнай кнігай ён працаваў сам, над кожным словам з кожнай кнігі Скарына працаваў. І вот то, что я кажу, что гэты год даў, сапраўды ажывіліся вельмі даследаванні, в том ліку і мовы Скарыны. А дискуссии вокруг чего велись? Вот вы, Ирина, сказали, что возобновились и дискуссии в основном вокруг языкового вопроса, нет, да? Нет, тут дискуссии в сенсе полемики, были дискуссии, так само, и наконт імені Францішак, наконт мовы, наконт вельмі много палемікаў было наконт таго, ці сапраўды гэта, ці можна Біблію Скарыны называць першай беларускай Бібліяй. Вот про гэта много вельмі гаварылася. І это, мне здаецца, это все вельмі вартае разгляду. Вот все гэтыя пытанні вельмі важныя для нас. Але вот што было важна, тое, што ажывіліся даследаванні. А даследаванні цяперашняга часу сапраўды адрозніваюцца па якасці ад даследаванняў 70-х, 80-х гадоў. Па той прычыне, што даступныя матэрыялы, што не зашораныя вочы ў даследчыкаў, у многіх, прынамсі. А таксама ажывіліся еўрапейскія даследчыкі. Пачаліся у Празе, было як мінімум 2 канферэнцыі па Скарыну ў гэтым годзе толькі. У Італіі рабіліся некія таксама некія навуковыя імпрэзы, прысвечаныя Скарыну, якія паадкрывалі безліч новых фактаў, пра якія мы там нават і не падазравалі раней, але звязаных ужо не так з выдавецкай дзейнасцю Скарыны, як хутчэй з ягонай навуковай дзейнасцю, навуковай у сэнсе гэтага навуковага ботаніка. Вам приходилось принимать участие, да? Нет. У гэтых канферэнцыях я ўдзелу не брала, але па выніках з результатамі знаёмая, так. І гэта было вельмі цікава, таму што сапраўды ніхто асабліва не цікавіўся тымі дакументамі, якія проста можна было знайсці, і паўстала вельмі много пытанняў. І вот у мяне асабіста, я сапраўды цэлы год неяк так ці інакш даследавала Скарыну, неяк не тое, што гэта было маёй мэтаю, там маім навуковым праектам, не. Але весь час даводзілася гэтым займацца, і чым больш я Скарыну чытала, і чым больш я даследавала, тым больш я здзіўлялася. Тым больш паўставала пытанняў, і тым больш паўставала, хутчэй, я не ведаю, некага такога абсалютна зашкальнага захаплення. І это тое, што у сэнсе назвы гэтай імпрэзы нашай сённяшняй, што культурная рэвалюцыя, Скарына, відаць, меў на ўвазе рэвалюцыю. Тое, што Скарына рабіў, было рэвалюцыйна, шмат у чым не толькі для Вялікага княства, а і для Европы. Чаму яно, скажем, не сталася рэвалюцыяй у Европе, чаму Скарына не здзейсніў рэвалюцыю, а не Вялікім княстве і Европе? В Европе не здзейсніў па вельмі простай прычыне, ён пісаў па-беларуску. То есть тое, што ягоная кніга была на мове, якая была не толькі незнаёмая, а і абсалютна нецікавая Европе. І таму яна не магла зрабіць таго. Мы нават не ведаем, можа калі-небудзь і всплыве што-небудзь менавіта асабістыя ўплывы працы Скарыны на якіх-небудзь дзеячаў 16 стагоддзя еўрапейскіх, но пакуль што мы нічога пра гэта не ведаем. І таксама пра гэта таксама вяліся дыскусіі, што, маўляў, дзе Скарынавы рэйтынг цытавання у 16 стагоддзі, што яго не згадваюць у Европе. Што як кнігадрукара, як мысляра, яго не згадваюць, но яго не могуць згадваць як мысляра, бо ён пісаў па-беларуску. Лацінамоўных трактатаў Скарыны мы не ведаем, і наўрад ці яны былі.
Тое, што Скарына напісаў, відаць, і зрабіў больш, чым мы маем, гэта амаль напэўна. Тое, што ён зрабіў не 23 кнігі Бібліі, як мы думаем, а зрабіў больш. Гэта амаль напэўна, проста што мы іх не маем. Мы не ведаем, якія ў іх былі лёсы, это сапраўды, мы нават уявіць сабе не можам, якія былі лёсы у выдадзеных кніг, і чаму мы не маем все, што зрабіў Скарына. Можа, калі-небудзь яшчэ таксама адкуль-небудзь всплыве. Ну, мы еще вернемся, конечно, обязательно вот к такому более подробному обсуждению фигуры Скарины. Я хотела бы немножечко остановиться на том, что вы сказали по поводу возникших дискуссий, да, и актуализации обсуждения фигуры Скарины. Вот по поводу того, что меньше идеологической зашоренности, да, и я просто пытаюсь это соотнести с вашим тезисом о том, что именно в фигуре Скарины, в том, что он сделал, мы видим такое начало, да, принципиальное начало белорусской интеллектуальной традиции. Если посмотреть, тут вот здесь есть одно такое уязвимое место, уязвимое в плане того, когда появляется обозначение Беларусь как этноним. Да? Вот. И в этой связи, например, если я вот смотрела перед нашей встречей статьи, посвященные Скарине, например, в Брагаусе, в словаре, в энциклопедическом словаре Брагауса и Фрона, советской энциклопедии, то есть преимущественно там Скарина подается таким образом, что это фигура, которая имеет отношение к славянской, восточнославянской, европейской культуре. И нету вот этой вот привязки, которая действительно позиционировала бы Скарину как начало белорусской интеллектуальной традиции. Говорится о белорусском наречии или о западно-русском наречии. Есть разные интерпретации, но обозначение вот фигуры Скарины и того, что он сделал именно в терминах начала белорусской интеллектуальной традиции, конечно же, нет. И понятно, что если мы сегодня находим людей, которые готовы по-прежнему отстаивать эту такого рода интерпретацию, то их аргумент заключался бы в том, что в то время, когда Скарина писал, то есть само обозначение Беларуси еще просто не присутствовало. Вот как бы вы отвечали на такого рода проблематизации, да, такого обозначения? Я нават не ведаю, што і сказаць, таму што ў 16 стагоддзі ніводнай краіны, якую мы цяпер ведаем, няма. А ў 16 стагоддзі увогуле толькі працэс пачынаецца. І вот гэтыя нацыянальныя дзяржавы фармуюцца ў 18 стагоддзі, хаця працэс запускаецца вот дзесьці з рэфармацыі, якраз лютэраўскай рэфармацыі 16 стагоддзя запускаецца працэс фармавання нацыянальных ідэнтычнасцяў, які прыводзіць да фармавання нацыянальных дзяржаваў. У 16 стагоддзі няма нацыянальных моваў. І выключэнне, відаць, італьянскае, таму што Італія на 2 стагоддзі раней пачынае гэты працэс. В Італіі у 14 стагоддзі Данте, Петрарка, Боккаччо. На гэта толькі Італія. Больш аналагаў у Европе няма. Таму што Італія сапраўды прачынаецца ў 14 стагоддзі. І пачынае абуджаць астатнюю Европу. Але пра астатнюю Европу нават гаворак быць не можа. Італіі як такой няма ў 16 стагоддзі. Францыі няма, Нямецчыны няма. Тага нічога няма. І, канешне, ёсць дзяржавы, якія нейкім чынам называюцца. Ёсць Вялікае княства Літоўскае, там ёсць карона польская. Вялікае княства Літоўскае, там такая ж самая нацыянальная ідэнтычнасць, як, скажам, в астатніх еўрапейскіх дзяржавах. Яна хутчэй, зноў-такі, гэтая дзяржаўная думка, яна толькі пачынае фармавацца. Толькі-толькі. Ёсць хутчэй такая лакальная ідэнтычнасць. Скарына да канца прынцыпова называе сябе слаўнага града Полацка. У яго гэта нармальна і правільна для 16 стагоддзя, асабліва для гэтай першай траціны 16 стагоддзя. Што калі б ён што-небудзь іншае выдумляў, то было б проста дзіўна, то мы бы тады гаварылі не пра 16, а пра, відаць, 18 стагоддзя ці хаця бы 17. То есть, Ирина, правильно тогда будет так это формулировать, что Скарина принадлежит и начинает ту культурную традицию,
которая на определенном этапе определяет себя с помощью... Якая потым станется белорусской. Да, да. То есть становится и определяет себя в терминах конечно. вот с помощью Філаматы этнонима таксама, белорус. За часамі філаматаў таксама не было этноніма беларус. Таксама не было. І тым не менш тое, што яны робяць менавіта тое, што цяпер мы бы назвалі вось тым пошукам беларускай ідэнтычнасці. Але яны это ніяк не называлі і рабілі гэта пераважна па-польску. Але зноў-такі таму, што так тады рабілася. Яны вот гэта, калі там, скажам, у Нямецчыне былі все максімальна спрыяльныя ўмовы, там адным чынам развіваўся працэс. Калі ў Беларусі былі максімальна неспрыяльныя ўмовы для фармавання нацыянальнай ідэнтычнасці, адпаведна працэс развіваўся па-іншаму, але ён развіваўся. І вось здесь Скарына, ці даў ён штуршок, ці не даў, ці пачаў ён, ці не пачаў, сказаць цяжка, бо гэта сапраўды пытанне дыскусіі, это варта нам абмеркаваць, але тое, што ён гэта меў на ўвазе, гэта відаць з ягоных прац. Тое, што Скарына хацеў запачаткаваць, хацеў даць гэты штуршок, ён хацеў раскатурхаць сваю краіну, хацеў улучыць яе ў некія самыя перадавыя інтэлектуальныя працэсы еўрапейскія. І тое, што ён быў з гэтымі працэсамі знаёмы, гэта таксама відаць як па ягоных тэкстах, так і па ягоных малюнках. То есть вот па тым, што Скарына зрабіў, гэта вельмі добра відаць, што Скарына быў у самым цэнтры, у самай гушчы вот гэтых інтэлектуальных еўрапейскіх рухаў. Ён іх вельмі добра ведаў. Ён быў з імі блізка знаёмы. А ці былі гэтыя рухі знаёмыя са Скарынам, гэтага мы не ведаем. Мы просто і таму, вот скажем, это таксама это аргументы ад сіленцыум, казаць, што Скарына быў невядомы, мы не можам. Ад таго, што у нас няма там, што Эразмус не згадывае в сваіх лістах Скарыну, это не значыць, што ніхто Скарыну не ведаў. Зноў-такі гэта невядома. І тое, што вот таксама вот гэта ў гэтым годзе, калі былі шмат вельмі там круцілася вакол Падуанскага універсітэта, і у тую Падуі рабіліся там свае даследаванні, і беларускія, і італьянскія, і любыя іншыя. І таксама было неяк вось, вот мы неяк так, ну, прыехаў у 1512 годзе, здаў іспыт на доктара медыцыны, мы ведаем это з запісаў менавіта Падуанскага універсітэта. Прыехаў такі-сякі доктар філасофіі і здаваў іспыты. І ўжо ў гэтым годзе паказалі даследаванні, што, па-першае, вот эта працэдура была зноў-такі вот у яго рэгулярная працэдура, а па-другое, тое, што ён не вучыўся ў Падуанскім універсітэце, і яму дазволілі здаваць іспыты, вот як толькі ён прыехаў, заявіўся, яму адразу дазволілі, гэта дае падставы меркаваць, што ён быў вядомым для тых, хто даваў яму гэты дазвол. Што ён не быў хлопчыкам з вуліцы. Ён не проста з'явіўся, вот так вот сказаў, давайте я у вас дам іспыт на званне доктара медыцыны. А прыехаў Францішак Скарына і захацеў у Падуі здаць гэты іспыт. І вот гэты двухдзённы іспыт, стандартны, які там спачатку акрэслівае ягоную агульную веду. Ці можна ўвогуле з ім працаваць. Вот это ён бліскуча праходзіць, і потым другі дзень іспыт, калі ён уже менавіта здае іспыт на званне доктара, калі ён не вучыўся ў гэтым універсітэце ніводнага дня. І ў выніку бачыце, што ў Падуі як застаецца гэты след, што ўжо вот у 30-е гады, калі мусалінівскія часы, вот это весь это ампір, калі вот таксама гэтая слава дзяржавы вот падкрэсліваецца усялякім чынам, у Падуанскім універсітэце ствараецца гэта зала 40, там дзе 40 самых слаўных, самых выбітных людзей асацыяваных з Падуанскім універсітэтам, і мы там знаходзім Скарыну, які там 2 дні здаваў іспыт. Вот то, што мы ведаем па дакументах. Вот вся асацыяцыя, можа, она была і большая, можа, она была вельмі вялікая, але тое, што мы ведаем, што ён 2 дні у Падуанскім універсітэце здаваў іспыты. І ён атрымліваецца адным з самых выбітных выпускнікоў Падуанскага універсітэта. Хаця ён выпускніком не быў, а атрымаў там свой другі дактарат. І гэта таксама вельмі важна, тое, што ў гэтым годзе, оно все неяк выходзіць. І вот я да таго кажу, што мы не ведаем, што пра Скарыну ведаем. Мы можам толькі па такіх ускосных звестках разумець, што Скарына быў вядомы. Потым тое, што Скарыну запрашаюць да сябе кіраўнікі розных дзяржаваў. Гэта таксама, скажам, сакратаром дацкага караля, ён мог стаць там невядома з якіх прычынаў, это першае, што мы ведаем. Ну і толькі па каким-то рекомендацыям такого же уровня. Але ён прыязджае ў Падую, як сакратар дацкага караля. Але потым, калі яго у Вільні, зноў-такі, калі ён прыязджае, вяртаецца як бы ў сваю краіну, у Вільні ён сакратар віленскага біскупа Яна. Яго запрашае вялікі герцаг Альберт у Кёнігсберг, у Прусію. Яго запрашае як друкара і лекара.
запрашае менавіта яго. Там вот якраз тады таксама было такое станаўленне менавіта сваёй такой этой вот самай ранняй нацыянальнай ідэнтычнасці. Там ён спрабаваў сабраць усё самае лепшае, што было, ён запрашае Скарыну. Правда, там скандалам гэта все абарочваецца. Бо Скарына ўхітрыўся звесці ягонага і лекара і друкара. Вось, і мы не ведаем, што ён меў на ўвазе. Але тым не менш яго запрашаюць. І потым зноў-такі яго тое, што ён, калі ён патрапляе ў турму за гэтыя забратавыя пазыкі, каралеўская грамата яго вызваляе. То есть яго кароль вызваляе. І дае яму, што ён быў вельмі вядомы чалавек. Ён быў вельмі вядомы чалавек. І тое, што ён зноў-такі у Прагу па каралеўскім запрашэнні едзе закладаць першую ў Европе ботанічны сад, гэта таксама пра штосьці гаворыць. То есть, што Скарына быў вядомы чалавек. Але вот тое, што на ягоныя прадмовы не спасылаюцца мысляры 16 стагоддзя, хутчэй за ўсё звязана найперш з тым, што яны былі па-беларуску, што ён іх пісаў не для іх. Ён пісаў іх для того, каб сваю краіну разворушить, побудить. Мы тем самым вплотную подошли уже к следующему вопросу, который я хотела озвучить, задать вам. То есть, безусловно, и мы только что об этом говорили, Скарина является таким выдающимся ренессансным деятелем. И действительно, можно смело сопоставлять его с фигурой Леонардо да Винчи, но по меньшей мере по тому набору различных видов деятельности, да, в которые он был самым примечательным образом увлечен. На секундочку пераб'ю, што таксама сёлетняя, адна з італьянскіх сёлетніх цікавостак было, што было меркаванне, што на атэнскай школе Рафаэля таксама Скарына. Что там вот это, что у чырвоным барэце такі малады чалавек, што гэта таксама Скарына. Вот ўжо адкуль гэта ідэя вынікла, я не ведаю, можа калі-небудзь это даследуюць, но яно так ці не, але цікава, што нават што гэта такое высоўваецца это меркаванне, што гэта мог быць Скарына. Ну, действительно, набор его способностей реализованных, он впечатляет. То есть человек переводчик, литератор, ученый, медик, философ, издатель, бизнесмен, ну, если говорить современным языком, да, то есть человек продвигает, находит возможности, предприниматель, да, предприниматель, и он, вот плюс еще это секретарская служба, которая тоже налагает дипломат, да, надо совершенно определенные требования. Ну и по слухам, тут уже в разговоре как раз уж надо как-то интригу, да, поддерживать, пишут, что вполне вероятно и шпион, да, каких-то. Ну это дипломат. Да, да, да. Ну да, есть более политкорректное. Это все дипломатичная праця. Да, дипломатичная праця. Вот, помимо то есть этого всего уже было бы достаточно для того, чтобы на много веков с почтением относиться к этой фигуре. Но действительно, помимо всего этого, мне кажется, актуальность фигуры Франциско Скарины связана с тем, что в полной мере раскрывается и обнаруживает себя в одном факте, на который, Ирина, мы как раз в свое время обратили внимание. Во всяком случае, я узнала об этом благодаря лекции Ирине Дубинецкой, когда вы обратили внимание на то, что Скарина, когда Скарина публикует псалтырь, то есть он публикует псалтырь 6 жнивня, вот когда этот на день переменения. Да, на день переменения. То есть это говорит о том, что Скарина отдает себе отчет, не просто отдает себе отчет, а он сознательно продумывает, выбирает дату, когда вот это действие должно было произойти для того, чтобы обрасти сразу таким символическим контекстом, чтобы иметь максимально широкий резонанс. Чтобы с того момента, когда Библия, да, входит в культурное пространство Великого княжества Литовского, чтобы она сразу была обросла таким символическим полем, в частности, праздник, как-то по-русски будет, Преображение, да, праздник Преображения, чтобы это сразу было помещено в такое богатое символическое поле, которое воодушевляло бы на правильное восприятие вот этого революционного замысла. В этой связи, если опять же говорить на
современном языке, мне представляется, что вот Франциск Скорина действительно выступал человеком, который сознательно продвигал определенную культурную политику. То есть у него в голове был замысел совершенно определенной культурной политики, осуществить которую он брался в первую очередь с помощью перевода и издания Библии для вот, посполитого люда, да, то есть для того народа, для которого он вот писал, делал свою работу интеллектуальную, переводческую, издательскую совершенно таким целевым образом. И отсюда мой вот вопрос и просьба вот как-то прокомментировать, вот если мы относимся к фигуре Скорины именно в терминах культурной политики, да, то есть человек, который действительно видит в этом действии, ну, не просто какую-то инициативу, не просто какую-то научную работу, да, сделал перевод, издал книгу и так далее, а относится к этому ну, вот в таком очень широком масштабе, имея в виду какое-то историческое осуществление судьбы своего народа. Да? Вот если мы так относимся к фигуре Скорины, то могли ли бы вы, Ирина, как-то прокомментировать особенности фигуры Франциска Скорины, если мы рассматриваем его в терминах культурной политики? Особенности, ну вот в каких аспектах? Во-первых, в аспекте конфессиональной принадлежности, затем в аспекте языка. Вот какие языки он использовал? Ну, то есть вопрос языка вы отчасти уже затрагивали. Затем в аспекте философского мировоззрения. Вот, в особенности, что касается сочетания восточноевропейских и западноевропейских элементов в его вот, собственном мировоззрении. Вот попробовать немножечко раскрыть эту фигуру Франциска Скорины как культурного деятеля и как исполнителя определенной культурной политики. Ну, тут сапраўды вельмі много, я не ведаю, як мы дамо рады гэта все раскрыць, таму што тут ёсць, мне здаецца, вось да ўсяго, што вы накрэслілі, яшчэ ёсць вот другая палова, это чаму Скорына робіць менавіта Біблію. Ось, і чаму Скорына, і чаму он робіць яе так, як ён яе робіць. Бо тут зноў-такі нам трэба вельмі добра разумець, што мы знаходзімся ў 16 стагоддзі. І вот якраз тое, што Скорына робіць, яно у кантэксце 16 стагоддзя, яно вельмі моцна дзівіць вот цяпер, вот на вочы 21 стагоддзя, гэта вельмі дзіўна, тое, што ён рабіў у 16 стагоддзі. Ён рабіў тое, што не рабіў ніхто ні да яго, ні пасля яго. Вот шмат што. Але чаму ён рабіў менавіта вот пераклад Бібліі? Ён Біблію пазіцыянуе як асноўную кнігу для навучання, адукацыі, выхавання, для добрага жыцця, для там спасціжэння там розных там таямніцаў свету. Ён пра гэта гаворыць у прадмовах да кожнай кнігі Бібліі, і ён тлумачыць, чым канкрэтна гэтая кніга вось карысная, вот чаго яна можа навучыць. Вот я адразу збіваюся на тое, што вот крышачку збіваюся з генеральнай лініі культурнай палітыкі на больш прыватную рэч, але я вярнуся да культурнай палітыкі. Бо ён абсолютно зноў-такі нечакана для 16 стагоддзя, па сутнасці робіць апалогію Бібліі. Ён тлумачыць чытачу, навошта яму гэта чытаць. Але тут яшчэ трэба ведаць, што ў 16 стагоддзі яшчэ Біблію не чыталі. То есть гэта яшчэ не была кніга, якую людзі чыталі. Гэта была кніга, ці вот сапраўды, вот як вот у нас сказана кніга кніг, гэта быў тэкст, супертэкст, метатэкст цывілізацыі. І гэта была кніга, на якой была па сутнасці загрунтаваная вся цывілізацыя праз, там, калі ўжо так вот абстрактна далёка ісці, то вот тры рэлігіі, якія спрачыніліся да стварэння менавіта вось этой еўрапейскай ідэнтычнасці, хрысціянства, юдаізм і іслам, так ці інакш загрунтаваныя ў Бібліі. У рознай ступені, па-рознаму, але это зноў-такі вот па-за межамі гэтай дыскусіі. І хрысціянства успрымала сябе, пазіцыянавала сябе як рэлігію. Вот дзе Біблія — это асноўны тэкст. І Біблія, вось якраз такі пачынаючы ад 16 стагоддзя, ад рэфармацыі, у рэфарматарскіх церквах, там, дзе вот з гэтых 5 солаў, вот было это соло скрыптура, вот толькі пісанне, так, вот толькі пісанне, ввогуле, вот
ёсць тым, што вядзе чалавека там да Бога, да спаўнення. Ну, это, правда, было не толькі, было соло Фіды, і было тых 5 розных соло. Але тое, што Біблія мела надзвычай важнае значэнне для развіцця гэтай цывілізацыі з аднаго боку. То есть она не просто, яна фармавала гэтую культуру, яна фармавала яе самаразуменне, самаўспрыняцце, палітычныя адносіны, маральныя нейкія моманты, нейкія сямейную структуру. Гэта все абапіралася на Біблію. Незалежна ад таго, што сапраўды яно там у Бібліі было. Але гэта вот эта інтэрпрэтацыя Бібліі была тым, што фармавала вот эту, саму па сабе гэтую ідэнтычнасць гэтай прасторы. Але тым не менш чалавек наўпростага кантакту з тэкстам Бібліі не меў. Біблія чыталася ў царкве, куды чалавек хадзіў рэгулярна, там чыталіся адпаведныя кавалкі, і яны ж адразу інтэрпрэтаваліся. Біблія было не так много, Бібліі былі так вот да кнігадрукавання. Кожны манускрипт Бібліі быў суперкаштоўным, это вельмі дарагая рэч, это вельмі дарагі працэс выраблення якаснага манускрипту. Тым больш такого вялікая, як Біблія. Яны былі толькі ў нейкіх багатых установах, багатых манастырах, абацтвах, там каралевскіх дварах, магнацкіх дварах. А так просто іх так просто і не было. Кожная царква мела там лекцыянарый, то есть тое, што трэба было тыя кавалкі, якія трэба было чытаць у патрэбныя дні. І все. Вот вялікага распаўсюду гэта не мела. Ясна, што калі Гутенберг пачынае эту культурную рэвалюцыю, хутчэй мы бы цяпер бы сказалі інфармацыйную рэвалюцыю, ён пачынае менавіта з Бібліі. То есть вот гэтая 42-радковая Біблія Гутенберга, якая там не датаваная, 10 прыкладна мяжа 40-х, 50-х, ці сярэдзіна 50-х гадоў 15 стагоддзя, это менавіта Біблія, вот тады Біблія пачынае пашырацца, але Біблія ў лаціне, это вульгата, гэта як бы стандартны лацінамоўны тэкст. І пераклады Бібліі у тым часе яшчэ не робяцца. Пераклады Бібліі гэта вельмі рэдкая, вельмі такая унікальная з'ява, вот кожная паасобнікавая з'ява. Пераклады Бібліі, была хваля перакладаў Бібліі вось на ранніх этапах, ў раннім сярэднявеччы, вот ранняе фармаванне Европы. І тады кожны пераклад Бібліі, які рабіўся, там, скажем, вот самыя раннія хрысціянскія стагоддзя 4-го там до 9-го, кожны пераклад Бібліі на вот некую мову падштурхоўваў гэтую мову для развіцця. Некаторыя мовы рабіліся пісьмовымі, толькі дзякуючы перакладу на іх Бібліі, там ягодская, армянская, грузінская, славянская. Некаторыя мовы, якія былі пісьмовымі, зноў-такі набывалі нейкі зусім іншы кшталт, калі на іх была перакладзена Біблія. Таму што сам па сабе это не толькі вось гэтая канцэптуальная важнасць Бібліі, але таксама проста вот фанетычны лексічны запас, запас лексікі, сінтаксісу, граматыкі такі вялікі і жанраў, што ён дастатковы для развіцця пісьменства ў любой мове, для пачаткаў пісьменства. Таму это сапраўды спрыяла нацыянальнасці, нельга казаць, спрыяла мясцовым культурам неверагодна. А ў рэфармацыю, пасля рэфармацыі, якую Лютэр запускае, пачынаюцца ўжо пераклады Бібліі нацыянальнай мовы, якія пачынаюць фармаваць гэтыя нацыянальныя мовы. Нацыянальныя мовы фармуюцца звычайна вакол менавіта перакладаў Бібліі. Таму да рэфармацыі перакладаў няма. Яны дзесьці робяцца ўсё сярэднявечча, там-сям з рэч часу. І вось тут менавіта што тут вельмі важна, тое, што да Лютера, які адчыніў дзверы для перакладу Бібліі, адчыніў дзверы для прачытання гэтай асноўнай кнігі на сваёй мове і адпаведна самастойнага некага інтэлектуальнага асэнсавання свету і сябе ў ім. Было толькі 4 культуры, якія зрабілі друкаваную перакладную Біблію. Чаму это важна, што друкаваную, таму што друкаваная это распаўсюд іншы. Это інфармацыйна вельмі важна. Ёсць адзін манускрипт, які дзесьці в адным месцы ляжыць, і да якога ездзіць там, скажем, 2-3 даследчыкі в год да яго там пачытаць. І іншая рэч, калі это можна набыць за свае грошы. Біблія становіцца народнай. Яна робіцца так, яна робіцца даступнай. Даступную, нават не так народную, але, скажем, для інтэлектуалаў, она ўжо магчымая. Але і народную таксама. Народная это ўжо лютаравская, так? Лютаравская Біблія, это першая, якая робіцца народную. І
І таму вот было толькі 4 культуры, якія да лютэравскай рэфармацыі паспелі займець эту сваю друкаваную Біблію. То есть это тыя, хто былі на пачатку да пачатку, таму што пачаткам быў Лютер. Пачаткам была Біблія Лютера, выдадзеная ў 1534 годзе. Але я кажу зараз, это народная Біблія. Было тады не 4, было тады 5. Але да аб'яўлення Лютерам рэфармацыі 31 кастрычніка 1517 года. Вот тая рэфармацыя, якая сапраўды адчыняе гэтую завесу. А да 31 кастрычніка 17 года это былі зноў-такі, это былі немцы, якія былі паперадзе ўсёй Европы ў гэтым працэсе, і пачынаецца ў 15 стагоддзі, у 1466 годзе Йоганнес Ментелен у Страсбургу друкуе першую Біблію адным з нямецкіх дыялектаў, а потым яшчэ працягваюць друкавацца нямецкія Бібліі, і іх да Лютера іх надрукавана ўжо вельмі многа. То есть немцы адрозніваліся ад усіх, тым што там было парадку 18 поўных Біблій, 90 Евангелияў, сапраўды вельмі 14 псалтыроў, сапраўды вельмі многа. Але это толькі немцы. Значит, скажем, наступныя вот, у 1471 годзе у Венецыі, вот, у горадзе, які бруяў ідэямі і камерцыйнымі і інтэлектуальнымі і навуковымі і самымі новымі і геаграфічнымі, больш, чым якія-небудзь іншыя пункты свету. Адзін з самых важных пунктаў свету у Венецыі Нікола Малермі робіць з вульгаты пераклад на італьянскую мову, і потым доўга-доўга яшчэ не будзе італьянскага перакладу. Вот ён просто вот выбухнуў у 1471 годзе. Все, але зноў пра Італію мы казалі, Італія была абуджаная краіна. Вот была Германія, абуджалася, была Італія абуджаная. І была Чэхія, у якой Ян Гус закруціў вот гэтыя працэсы абуджэння, менавіта абуджэння краіны, народу, ідэнтычнасці, думкі. І Гус быў у 1415 годзе уже закатаваны, он стаў уже. То есть это яшчэ задоўга да Готенберга, так? Але ён пачаў гэтыя працэсы, і ў гэтых працэсах Чэхія абуджалася. І чэхі зрабілі першую друкаваную чэшскую Біблію у 1488 годзе, наступную адразу у 89-м і трэцюю у 1506 у Венецыі той самай, так? І вот гэтая Біблія натхніла Скарыну ў Венецыі, вот эта Біблія 1506 года. Вот, і яны былі, былі італьянцы, былі немцы, былі чэхі, а больш нікога не было, хто сапраўды мог гэта рабіць. І не павінна было быць, таму што не было, у іншых народаў не было ні гэтай думкі, ні гэтых сіл, вот, ні гэтай ідэі. Яны прыйдуць потым, пасля лютэравскай рэфармацыі. А тут, і вот раптам чацвертым робіцца Скарына. І вот ён робіцца, і ніхто не чакаў, ніхто не верыў, гэта немагчыма, гэта нерэальна, гэта як бы это сапраўды... То есть кантэкст не распалагаў. Кантэкст, ён не дазваляў Скарыну быць там, дзе ён апынуўся. То есть ён сапраўды апынуўся просто такім квантавым скачком наперадзе свайго часу. Нашмат наперадзе свайго часу. А час для Вялікага княства, правільна, он прыйшоў у 16 стагоддзі, ўжо, скажем, 60-е, 70-е гады, это вот уже там, калі Цяпінскі друкуе Евангелі, калі вот гэтыя польскамоўная, там, Радзівілаўская Біблія в 63-м годзе выходзіць, статут Вялікага княства, калі сапраўды вот пачынаецца некае такое абуджэнне, але оно пачынаецца тады, калі оно павінна пачынацца. 60-е, 70-е гады, Скарына это робіць у 17-м. Ну, в связи вот с таким гениальным квантовым скачком, мне как раз и представляется чрезвычайно интересным тот факт, что Скарина при этом его невозможно определить однозначно в терминах какой-то однозначной конфессиональной идентичности, то есть его принадлежность его конфессиональная, она спорна. С точки зрения используемых языков, то есть он тоже использует разные языки, и белорусский, и старославянский. С точки зрения его философского мировоззрения и вообще мировоззрения в широком смысле, то есть он, с одной стороны, он выступает как апологет Библии, то есть он показывает значение Библии, о чем вы говорили. С другой стороны, все-таки он делает это в таком реформаторском духе, в духе либерализации отношения к Библии, ее распространения. И сюда же можно вот к этой проблематизации, ну или скорее не проблематизации, а выявление вот такой неоднозначности его как культурного деятеля, возможно добавить также и сочетание вот элементов в его собственном интеллектуальном багаже, элементов Западной Европы, культурных и Восточной Европы.
То есть вот он не, я к тому, что его невозможно схватить. Его немагчыма. Да? Я думаю, што гэта таксама мелася на ўвазе самім Скарынам. Што вялікае княства літоўскае адрознівалася па адной вельмі важнай прыкмеце ад астатніх краінаў Европы. Яно адрознівалася полірэлігійнасцю. Для Европы гэта было незвычайна, гэта было ненармальна. У Европе все ж таки там былі краіны альбо каталіцкія, альбо праваслаўныя, у якіх былі там кампактныя, там, напрыклад, юдэйскія нейкія анклавы, якіх вот потым все ж таки таксама цягам сярэднявечча, асабліва такі 15 стагоддзе іх выганялі з заходняй Европы. Да? У вялікім княстве як бы законамі рэгуляваліся адносіны паміж царквой закону рымскага, царквой закону грэцкага, так як называліся нашы гэтыя дзве галіны хрысціянства. Яны ў нас не называліся ні каталіцкімі, праваслав'е ўвогуле прыходзіць толькі як тэрмін в 17 стагоддзі. То есть гэтага няма, а ёсць царква рымская, царква грэцкая, яны рэгулююцца. Іх адносіны ёсць свае абсалютна прапісаныя адносіны з юдэйскай супольнасцю, якая расце ў вялікім княстве, набірае сілу, і з мусульманскай супольнасцю. І вот гэта сапраўды, калі і вот, ну вот як ты весь час скажу просто як наглядны прыклад, просто кожны згадывае чалавек лёгка, як будуецца стандартнае беларускае мястэчка. Калі вот дзесьці ў цэнтры мястэчка ёсць царква закону рымскага, царква закону грэцкага, сінагога альбо дзве, альбо часам і 3, і часта яшчэ навзбоч мячэт. Вот, альбо нейкі там малельны дом. То есть вот гэта вот як это было толькі вялікае княства. І Скарына робіць сваю Біблію все ж таки вот па розных прыкметах. Там ёсць вот сапраўды ёсць прыкметы усіх зацікаўленняў канфесійных. Але што самае важнае, вот я зараз пакажу, як яны робяць, што самае важнае, што ён ніяк нідзе ніводным словам не гаворыць, вот не абазначае гэтых канфесіяў, не абазначае рэлігію. Ён абазначае сваю аўдыторыю як людзі паспалітыя. Всё. А людзі паспалітыя, яны ніяк не вызначаныя канфесійна. І гэта важна у тым сэнсе, што зноў-такі гэтага ніхто не рабіў вот, апроч Скарыны у тым часе, зрэшты і ў іншым часе. Скарына адрасуе сваю Біблію людзям паспалітым, а не царкве. І ён робіць Біблію не як, вот, тому што Біблія ну, была, сказаць, такой вот прывілею царквы. Царква, хутчэй так сказаць, царква мела манаполію на Біблію. Скарына гэтую Біблію дае не царкве. Што рабілі потым вот, ну, такі вот... Такой реформаторский жест фактически. Реформаторский. В духе реформации. Может быть. Но реформація таксама давала царкве Біблію. Рэфарматарскія Бібліі таксама былі адрасаваныя сваёй рэфарматарскай царкве. Таксама Скарына не. Скарына адрасуе вельмі канкрэтна людзям. Што он мае на ўвазе пад людзямі паспалітымі, таксама сёлета там шмат было гутарак на гэтую тэму, якому класу, але у кожным выпадку гэта людзі паспалітыя. Але тое, што ён робіць яе вось у кірылічнай традыцыі і беларускай мове, это гаворыць пра тое, што ён робіць это для большасці насельніцтва. Так, для большасці. Большасць была закону грэцкага. Ён робіць для іх. Потым тое, што ён у Вільні, ўжо ў вільнінскім перыядзе, ён друкуе акатысты, гэта ввогуле з'ява выключна ўсходняй царквы. То есть не заходняя царква, не рэфарматарская, якой тады яшчэ не было, гэтых тэкстаў не мела. То есть ён робіць тэксты ўсходняй царквы. З іншага боку, тое, што чаму пратэстантам вельмі таксама дарагая постаць Скарыны, таму што ён проста перакладае Біблію на народную мову. Это вельмі пратэстанцкая рэч. Але калі Скарына гэта рабіў, пратэстанцтва яшчэ не было. Пратэстанцтва ўзнікае ўжо з Лютэрам. Узнікае пасля таго, як Скарына распачынае сваю дзейнасць. Але ў яго такія нейкія гэтыя настроі ёсць. Тое, што ён заве сябе францішкам, гаворыць пра ягоную блізкасць да каталіцкай традыцыі. І вот у яго ёсць як бы блізкасць да ўсіх традыцыяў. Потым заадно яшчэ згадаць, што ён стараецца назвы кніг даць, як кнігі Бібліі, он вельмі часта пра мове гаворыць па-грэцку так, па-гебрайску так, па-грэцку так, на лаціне так, ён стараецца гебрайскія назвы даваць, так што ён таксама трымаецца
этой традыцыі, што ён сапраўды як бы блізкі, імкнецца быць блізкім усім. І таму мы не ведаем, да якой канфесіі ён самога сябе прызначаў, там толькі адно імя можа, вось тое, што вот уже ад яго не адняць, вот што ягонае уласнае, это Францішак. І імя сваё называе Францішак, конечно, а не Францыск і не якім-небудзь іншым чынам. Мы весь час яго сустракаем у склоне, часцей за ўсё, калі ён кажа, там вылажана доктарам Франциском Скарыну, але некалькі разоў у прадмовах, калі ён піша «Я Францішак Скарына». «Я Францішак Скарынін сын». То есть он называе сябе Францішкам, і вот это мне было цікава, вот, да, калі выйшла эта энцыклапедыя Франциска Скарыны, я подумала, ну што, па-перше, хто пісаў артыкул па імені, і што ж вот, энцыклапедыя напіша па імені Скарыны. І пісаў якраз такі Журавскі, вот розныя, што як яго там называюць, так і гэтак, але кажа, што ўжываць імя Францішак не мае сэнсу, таму што ён у пазнейшыя гады ад яго адмовіўся. Як ён ад яго адмовіўся, я не ведаю, якія, вот, скажем, ёсць падставы ўважаць, што ён адмовіўся. Это я нават сабе не ўяўляю. Ён ніяк нідзе, ён ніякага іншага імені сабе ніколі не браў, але ён проста не называў яго, не ўжываў назоўнага склону далей, і все. Але 6 жніўня, вот, да прадмове да псалтыра, ён піша «Я Францішак Скарына». То есть выдаваў гэтыя кнігі Францішак Скарына. І што ён іх паводле самога Скарыны, ён быў Францішак і перакладчык. Вот, а мы ў яго адбіраем і тое, што ён Францішак, і тое, што ён перакладчык. То есть самога сябе ён уважаў за перакладчыка, за Францішка. Вот это тое, што ён рабіў вот, менавіта Біблію. І тое, што, як я кажу, што ён робіць апалогію Бібліі, это таксама вельмі дзіўна. Ён тлумачыць, што вот што, хлопцы, вам трэба чытаць Біблію, бо яна вельмі карысная. І яно здавалася б, што ў 16 стагоддзі само сабой, што Біблія это самае галоўнае, што трэба чытаць. А я вот, ну, відаць, вот паспалітыя людзі не былі ў гэтым так глыбока перакананыя, і Скарына іх спрабуе навучыць, што у гэтай кнізе вы там навучыцеся вот такіх вось мудрасцяў, што гэта сапраўды вельмі важна для вас, для вашага жыцця, там, ну, вот, скажем так, для вашага бізнесу. Так, што вот это ваша кніга вам... То есть с каким-то таким секулярным вектором, да? З вельмі моцным секулярным вектором. Ён робіць светскую Біблію. Я вот, калі вот можна яшчэ пра светскую, вот, на гэту тэму, то мы вернемся да іншых пытанняў. Просто вот я хочу показать, вот чаму Скарына не быў, вот, не ўразіў Европу, тому што рабіў па-беларуску, чаму не ўразіў Беларусь, тому што рабіў тое, чаго яшчэ ніхто не рабіў. Але калі гэта звесці разам, то можна просто пабачыць, што Скарына рабіў, што ён меў на ўвазе. Нам, значит, вот тут, вот, глядзіце, вот, пачнем са шрифтов. Вот паглядзіце на шрифты скарынавыя. Зараз я покажу. Вот глядзіце, вот это вот Гутенберг, так? Гэта Біблія Гутенберга, это вот лацінскі шрифт, распрацаваны Гутенбергам, і на аснове якога потым распрацоўваліся іншыя шрифты. Яны атрымалі умоўную назву готыка, гэтыя шрифты. Бачыце, яны сапраўды такія вот вертыкальныя, такія, як нямецкая готыка, вельмі моцна. І гэтымі шрифтамі друкаваліся потым все Бібліі, і все вот самыя важныя тэксты, все самае паважнае, урачыстае друкавалася заўсёды гэтай готыкай. У 15 стагоддзі, другая палова 15 стагоддзя, калі якраз уже кніга друкавання буяла, там всялякія самыя такія проста вельмі інтэнсіўныя рухі былі, і італьянцы, да і немцы таксама, не выпрацавалі іншы шрифт для светскай літаратуры, і італьянцы пераважна для перакладаў антычных аўтараў. То шрифт, які вот, і вот это вот як Сяржу Кабламейка, які ў гэтым годзе вельмі многа пра Скарыну пісаў, вельмі многа займаўся, он сказаў, ім надоела готыка, кажа, яны ўжо бачыць не маглі тую готыку італьянцы, яны хацелі вярнуцца вот да сваіх каранёў. І шрифт, яго умоўна назвалі антыква, яго там многа іншых. Вот глядзіце, вот італьянская антыква. Вось гэта Ніколя Жансон, француз, які працаваў у Венецыі, ён уважаецца за вынаходніка антыквы. Вот бачыце розніца, так? Вот паглядзіце, вось вам готыка, вось вам антыква. Але у тым самым часе, вот паглядзіце, вот это Жансон 75 год, а вот нямецкая 65 год, на 10 гадоў раней. Таксама, вот чым он адрозніваецца ад готыкі? Паглядзіце, вось Гутенберг, вось антыква, так? Готыка, антыква. Шрифт з засечкамі, круглейшы такі, вось нейкі такі, які больш нагадвае гэтыя лацінамоўныя манускрыпты. Вот асабліва тут вельмі добра відаць. А гэты больш нагадвае сярэднявечныя манускрыпты.
Так, вось вам больше, вот вось. І от глядзіце, кірылічныя шрифты самыя першыя распрацоўвалі, ну там вот не ведаем першы не першы, но распрацоўваў Швайпольд Фіёль у Кракаве у канцы 15 стагоддзя, у Кракаве таксама скарынавы горад. Вот паглядзіце, вот Швайпольд Фіёлевы актоіх, вот адзін другі. Бачыце, кірылічны шрифт на аснове вот гэтай вось самай ось. Бачыце? Па сутнасці. Вот кірылічны шрифт, які робіцца на аснове готыкі. І потым кірылічныя бібліі, якія друкаваліся, яны таксама друкаваліся готыкай. Вот што робіць скарына. Бачыце, скарына набліжае да антыквы. І скарына абірае шрифт, які вот такі вот менавіта з засечкамі і круглейшы, які падыходзіў для светскай літаратуры і для перакладу антычных аўтараў. Тоже вводит другой эстетический код. І гэта нават не толькі это культурны код, это культурны код. Да, Таму што вот адна рэч, калі сапраўды готыка ўспрымаецца як для сакральнай літаратуры, антыка ўспрымаецца як для светскай літаратуры. Скарына робяць канкрэтна не царкоўны варыянт. А потым вот гэта як бы яшчэ не ўсё. Вот глядзіце. Вот скарына сядзіць, двойчы свой партрэт змяшчае ў Біблію. Ніхто ніколі ні пасля скарыны свае партрэты ў Біблію не вставляў. Это робіць толькі ён, да яшчэ і 2 разы. Але вот паглядзіце, ён сядзіць на каленях, трымае сваю Біблію. Бачыце? Якога яна фармату. І паглядзіце, справа ад скарыны стаіць Біблія, якая ёсць ягоным узорам. Паглядзіце на памеры. Бачыце розніцу? Скарынавая Біблія ў 2 разы меншая за тую Біблію, што стаіць справа ад яго. Гэтым партрэтам ён добра вельмі паказвае, ён тыкае носам вот свайго там чытача, гледача ў тое, што ён робіць. Зноў-такі, Гутенбергаўская Біблія была надрукаваная інфоліо, это вот палова аркуша, это вот такі вот вялікі вельмі фармат. Все Бібліі пасля Гутенберга друкаваліся інфоліо. Вот гэты фармат інкватро, у чвэрць аркуша, а потым нават быў і нактава ўвогуле васьмушка, таксама іх вот і в Італіі, асабліва ў Венецыі, іх круцілі, зноў-такі для светскай антычнай літаратуры. Ніхто Бібліі не друкаваў, і в галаву не магло прыйсці Біблію друкаваць фарматам інкватро, чвэрцю аркуша. Вот што робіць скарына. І не проста робіць, ён это дэманструе. Вот калі вы там пабачыце, напрыклад, параўнаеце Біблію скарыны з бібліямі з той самай венецианскай чэшскай Бібліі, вы бачыце, што он 2 разы меншая. То есть он показывает модель нового взаимоотношения читателя с Библией и обеспечивает широкое хождение книжки в массы. Так, и он, значит, паттерн вводится таким чином, вот тое, што ляжыць у яго на коленях, не прызначана для тетрапота і алтара ў царкве. Не призначено. Оно призначено для того, как оно было на коленях у посполитого человека. В метро ездите, читать. Так, в метро, у коммерцийном подороже. Да, в каретах, конечно. Так. Утрирую. Вось. И он гэта робіць. И вот и гэта вот тое, што скарына вельмі конкретно закладае. Потом тое, што он робіць унутры сваіх Біблій. Вот это сёлета у Чехії якраз гэтым багата займаліся вот расшифровкай партрэтаў, якія скарына вставляе у Біблію, там много яго розных персанажаў, і сярод тых персанажаў ідэнтыфікавалі і каралёў, па ягоныя гербы там раней яшчэ ідэнтыфікоўваліся, гербы этой літоўскай і польскай магнатэры, і чэшскай магнатэры, і нават уже выявы партрэты ідэнтыфікавалі, як там канкрэтна вот гэтага караля, там гэтага графа, то есть значит нейкіх ягоных сваіх фундатараў ён туды вставляў Біблію. Ось, але это як бы не толькі, это не одна рэч, якую ён рабіў, таму што вот дачы там, дзе ён ставіць вот гэтае сонца маладзіковае, вот як тут на гэтым партрэце, он не все картинкі ў сваю Біблію ён рабіў сам. Былі картинкі, якія просто хадзілі па Европе, і вот ён іх браў гатовымі і вставляў. Але тыя, што ён рабіў сам, ён так ці інакш вот ставіў на іх вот гэты свой значок, вот гэты свой фірменны знак, это сонца з маладзіком. Вось. І вот свае этой картинкі, яны таксама часам былі вельмі, можна сказаць, такімі шакуючымі.
вельмі дзіўнымі. Вот я не ведаю, зараз ці пазней мы трошку можа пра гэта паговорым. Ну, вот глядзіце, Речь зашла. Так, глядзіце. Гэта сімвалы, якія слева справа ад яго, ягоная аўтарская ці якое, ці просто як... Глядзіце, калі на карціне, калі на скарынавай гравюры вы бачыце сонца з маладзіком, гэта значыць всю карцінку рабіў Скарына. Там гравёр быў іншы, вот пераводзіў гэтую малюнак у фармат гравюры, там прафесійны чалавек, але мастаком быў альбо Скарына, альбо па скарынавай замове хтосьці. Так вот, але па скарынавай дакладнай замове. Вось, і тут сапраўды гэты партрэт вельмі многа апісаны. Там же відаць на ўзроўні галавы, бачыце, два сімвалы. Це фундатор. Так, это вот гэты вот асабліва той які злева, вот гэты ці то шалі, ці то што, сёлета такія былі бурлівыя дыскусіі. Там можа 1,5 інтэрпрэтацыі ёсць, но мы не ведаем, шчыра казаўшы, мы просто не ведаем, што это такое. Дзесьці вот 1,5 ёсць інтэрпрэтацый ад такіх вот, ад ідэі, што гэта фундатары, да ідэі, што гэта вот Скарына для самога сябе прыдумаў, і адпаведна з нейкімі тлумачэннямі. І пчалу, там это все, вот эту всю скарынавую сімволіку нам яшчэ наперадзе расшыфроўваць. А мы яе расшыфруем у тым выпадку, калі мы знойдзем штосьці, вот, за што сапраўды можна зачапіцца, што можна не прыдумляць, а сапраўды вот пабачыць. Таму што калі, напрыклад, мы бачым гербы у Скарыны, пазнаем гэтыя гербы, вот мы дакладна ведаем, што гэта фундатары. Калі там вот эта пчала сядзець, мы можам прыдумляць, што гэта таму, што яна працавітая, а можам, што згадайце там это, як пісалі там і пра сузор'я пчалы, і там і всялякае там чуткі не выдумлялі. То есть сапраўды, пакуль мы дакладна не вызначым, мы можам просто прыдумляць. Дарэчы, вось это сонца з маладзіком, дзе яно взяў, мы таксама не ведаем, але у празе 15-16 стагоддзя гэта адна з выяў, які можна пабачыць на дамах, на будынках нават цяпер. Вот, ну, вот 6 жніўня, калі вот мы на нашай празскім падарожжы, каб 6 жніўня вот 17-го года, там, калі мы апынуліся там, дзе ўсё пачыналася вот, менавіта ў празе, то мы бачылі там просто вот, у такой інтэрпрэтацыі? Вельмі падобнай. Вельмі падобнай. Ну, разам, да? Разам сонца з маладзіком, так, просто вот на доме. Дом дзесьці вот 15 стагоддзя, вот захаванае цяпер. Але і таму зноў-такі мы можам шмат што прыдумляць, але пакуль там вот мы не знойдзем які-небудзь пацверджанні, мне здаецца, што нават можна сапраўды толькі вот фантазіяй на гэту тэму рабіць. Я хачу трошку іншы. І вот тое, што Скарына вельмі многа піша у сваіх прадмовах, вот не толькі за мной паглядзі. Бачыла? Ён не толькі піша вот эту апалогію Бібліі, расказвае пра Біблію настолькі, наколькі можна. На маю думку, вот, біблістычную думку, Скарына падае ў сваіх прадмовах самую перадавую біблістычную думку свайго часу. То есть то, што выкладалася вот в самых лепшых універсітэтах. Самую лепшую веду. Там нават пачаткі крыніцазнаўства, якое пачынаецца куды як пазней, але ў Скарыны там некія намёкі на крыніцазнаўства ў яго ёсць. То есть у яго сапраўды вот гэтае імкненне да даследавання Бібліі ў яго ёсць, якое толькі зараджаецца ў гэтым часе. Яно ўвогуле там яшчэ ў 17 стагоддзі велізарныя праблемы у тых вот ранніх біблістаў ёсць, вот, калі яны пачынаюць даследаваць Біблію. А ў Скарыны гэта ёсць. Вось, але ён расказвае такую вось, менавіта вот, як на маю думку, такого універсітэцкага кшталту гісторыю расказвае ў сваіх прадмовах, біблійную гісторыю. А ў сваіх гравюрах, ілюстрацыях ён расказвае іншую гісторыю. І вот та гісторыя, якую ён расказвае ў гравюрах, вот там, і это менавіта ў тых гравюрах, на якіх ён ставіць свой знак, якім зразумела, што гэта ён сам рабіў, вот гэта відаць тое, што не в універсітэтах выкладалася, а вот в некіх такіх закрытых інтэлектуальных гуртках еўрапейскіх. І вот тут вот это я зараз вот глядзіце, каб вы бачылі, што іх дзве, так, это карцінкі дзве, вот паглядзіце, это вот правая і левая, так. Гэта гравюра да песні песняў, вот вы бачыце дату, это 9.1.18, кніга пра мудрасці, якая выходзіць праз 10 дзён. То есть 10 дзён розніцы паміж выданнямі. Вы бачыце, што гэта дыптых, так? Вы бачыце, вот, паглядзіце, вот это вот, як бы паставце гэтую карціну злева, гэтую, куды яна ў мяне выскачыла, а гэтую паставце справа. Бачыце, вот паглядзіце, на левай вот, жаночая постаць кленчыць, на правай мужчынская постаць кленчыць.
і воская постаць сядзіць па цэнтры. Так? Вот пра гэтую карціну сёлета таксама шмат згадывалі, што это яшчэ і в ранейшыя часы былі меркаванні, што гэта яшчэ адзін партрэт Скарыны. Што это зноў самога сябе намаляваў, што это вот такая доктарская мантыя. Ну, я не ведаю, што на гэта казаць, можа так, можа не так, але мне тады цікава, хто тады яна. Таму што відавочна гэта сіметрычныя постаці. Вось, але вот паглядзіце, чым яны займаюцца, гэтыя постаці. Вот гэта маецца на ўвазе, это гравюра да песні. Вот, відаць, гэта жаночая постаць, гэта мудрасць. Чаму яе ставіць на песню? Ну, это будзе зусім іншая лекцыя, цяпер пра гэта казаць не буду. Але от паглядзіце, што яна робіць. Вот все гэтыя дэкаратыўныя аблокі, якія сімвалізуюць неба, яна бласлаўляе свет унізе. І бласлаўляе свет вельмі спецыфічным жэстам, вот тым самым жэстам, які дакладна тое самае робіць гэты малады чалавек справа на гэтай гравюры, то есть такой этой літарай шин. Гэта тое, што вот якраз у 16 стагоддзі дзесьці пачыналася хрысціянская кабала, пачыналіся такія некія кабалістычныя даследаванні. Насамрэч іх пачынае ўвогуле Йоханнес Рёхлін. У мяне нават ёсць меркаванне, што Скарына з ім сустракаўся. Ну, это такая зусім фантазія, але так як ён быў вельмі шчыльна звязаны з Віттенбергам, то есть сам Віттенбергу там быў вельмі каротка, але крышачку ранейшы час, але ён быў дзядзькам Філіпа Меланхтона, з якім Скарына сустракаўся. І на Меланхтона Філіп Меланхтон быў сябрам і паплечнікам Лютера. Вот яны такія два мысляры віттенбергскія, да якіх Скарына ездзіў у 25-м годзе. І гэта мы ведаем па дакументах. Рёхлін, відаць, на той час можа ўжо і памёр. А можа дзесьці вот у тым часе. Вось. Але Рёхлін, той, хто немцы ўважаюць яго за таго, хто запачаткаваў еўрапейскі гуманізм. То есть увогуле гэты інтэлектуальны гуманізм. І ён якраз быў першым гебраістам, першым, хто даследаваў гебрайскія тэксты дзеля іх саміх, хто зрабіў першы гебрайскі падручнік. За гэта ён вельмі многа цярпеў, асабліва ў акадэмічным свеце, але менавіта спрэчкі вакол Рёхліна па сутнасці пачалі гэты рух як гуманізм. І не італьянцы да петраркі гуманізм адносяцца на 2 стагоддзі раней. Вось. І вот гэта але тады гэта вельмі было цікава, гэта было новае, гэта была самая таксама такая дзесьці не проста перадавая, а паперадзе самага фронту. Вот яшчэ наперадзе ўсяго было гэтае даследаванне нейкіх глыбінных сэнсаў, якія маглі быць прагледжаныя этой еўрапейскай цывілізацыі цягам 1500 гадоў. И одновременно какие-то новые линии интерпретации. И новые линии интерпретации. И вот Скарына, это я просто две картинки бачили, что это все не так просто, что это кожная картинка, это складаная рэч, бачите, ён іх групуе ў некія там же тут выразна дыптых. Вот паглядзіце нават на гэтых херувімскія постаці, каб ніхто не усумніўся, што гэта сапраўды паралельныя дзве рэчы. Вось, але таксама гэта трэба даследаваць асобна. Гэта не так проста. Але што гэта што найбольшую цікавасць маю выклікае і таксама патрабуе даследавання. Гэта вядомая гравюра з кнігі роду 19 быцця па-скарынаўску, это 1519 год. Вот это адзіная гравюра, на якой ён 6 карцінак ставіць в адну. І нас тут цікавіць гэтае ніжняе стварэнне жанчыны. Тут таксама я апушчу біблістычны момант, таму што ён вельмі інтэрпрэтацыйны да самога тэксту Бібліі. Ён нерэгулярны, это нестандартная інтэрпрэтацыя, зусім нестандартная. Але паглядзіце, это тое, што калі вы пашукаеце дзе-небудзь там в інтэрнэце, ці нават в скарынаўскай энцыклапедыі гравюру з кнігі роду, вы знойдзеце гэтую стварэнне жанчыны. Але яна захавалася на момант 69 году 14 асобнікаў, цяпер можа больш вядома. І паглядзіце, асобнік у Санкт-Петербургу в Салтыкоўскай бібліятэцы, гэтая ж самая гравюра выглядае такім чынам. Стварэнне чалавека, так? Памятаеце тэкст, так? Што Бог увёў чалавека у забудзь і збудаваў з аднаго бакоў ягоных жанчынаў.
і вот вот один чалавек ляжыць, а другого чалавека ён падымае, так? Чаму яна вот паўстае вот у такіх двух версіях, я не магу вам абсалютна сказаць, бо это трэба сапраўды даследаваць. Я праглядзела все гравюры з Карыны, все вот гэтыя салтыкоўскія, яны все супадаюць дакладна з астатнімі, вот апроч гэтай. Вот гэтая вот вся вот гэтая вся шасцёрка. Паглядзіце, і паглядзіце, яна вот вам, калі ласка, спасылка на яе. Композиционно есть, конечно. Вот, паглядзіце на рамачкі іншыя. І вот гэтая, вот яны все 6 трошечку іншыя, яны все на тую самую тэму, той самы сюжэт. Вот гэта салтыкоўскі варыянт, петербургскі варыянт. А іншы варыянт, ён крышачку адрозніваюцца все 6, но асабліва, безумоўна, вот гэтая апошняя. Вот. І вот паглядзіце, якую гісторыю расказвае Скарына ў гэтых гравюрах. То есть тое, што ў 16 стагоддзі вот так вот у друку, гэта, ну, я не ведаю, на маю думку, это просто, зноў-такі, на мяжы немагчымага. Вось. І тое, што яно прайшло незаважным у Европе, гэта вот таму, што па-беларуску, а ў Беларусі таму, што ніхто не ведае, як трэба, і таму, што это ўвогуле так яшчэ не робіцца. І вот таму яно як бы вот завісае. Ну, гэта вот наша задача цяпер это всё вывучыць. Ирина, ну вот в этой связи все-таки хотелось бы вот все-таки так прицельно обратиться к вопросу о том, что почему, ну просто прояснить как-то обстоятельно, почему все-таки вот издание Библии с Кариной не стало, как вы об этом многократно говорите, не привело, я цитирую вас, ну вот в переводе на русский, да, не привело к цивилизационному сдвигу. То есть, безусловно, то, что он сделал, это можно назвать революционным жестом. То есть содеянное действительно вполне можно интерпретировать в таких терминах. Но вот это революционный жест, который не привел к революционным последствиям. Так. Или, как вы говорите, цивилизационный сдвиг не состоялся. Вот глядите, вот каб яшчэ вот показать, наколькі революційнымі былі параллельныя працэсы, вот тая самая Біблія Лютера. Вот это самый яркий приклад. За 40 гадоў, вот от 34-го до 70, калі яно першыню выйшла, до 74-го, толькі ў Віттенбергскай друкарні, толькі одна друкарня, прыкладна 100 000 асобнікаў Бібліі было надрукавана. І гэтая Біблія была ў кожнай нямецкай сям'і, яе чыталі все, і вот мы маем нават сведчанне захаванае таго часу, якраз такое ўжо гуманістычнае, якое вельмі моцна такое з абурэннем гаворыцца, што што шаўцы, краўцы, нават жанчыны і нават непісьменныя людзі, якіх троху умеюць чытаць па-нямецку, чытаюць гэтую кнігу як крыніцу ўсяе праўды, носяць з сабой на грудзях у складках свае вопраткі і вступаюць у багаслоўскія спрэчкі не проста з каталікамі, а нават са святарамі і нават з дактарамі багаслов'я. І вот паглядзіце, што адбылося ў Нямецчыне. Это калі людзі кідаюцца, калі людзі вот раптам маюць сваю найвышэйшую каштоўнасць, якую яны давяраюць, якая лучыць іх паміж сабою, і за якую яны гатовыя спрачацца з усім светам, яны пачынаюць фармавацца пачынае фармавацца вельмі выразная ідэнтычнасць. І нямецкая ідэнтычнасць фармуецца менавіта на Бібліі Лютера. І вот тое, што мы таксама зусім нядаўна мы гаварылі у іншым кантэксце, што Баха не было бы без Лютера, што не было бы нічога, што мы ведаем пра Нямецчыну, не было бы без Лютера, што Лютер сваёй гэтай працаю, сваім перакладам Бібліі, па сутнасці стварае краіну, стварае дзяржаву, стварае тое, што потым стане Нямецчынай. Ирина, я просто уточню, то есть под цивилизационным сдвигом вы имеете в виду именно это, формирование нации на почве вот такого совместного чтения, обсуждения, интерпретации. Не толькі гэта. Гэта як бы цивилизацыйны зрух адбываецца ввогуле ў 16 стагоддзі па ўсёй Европе. Адбываецца просто вот як бы адчыняецца, прачынаецца свет, спадае пялёна з вачэй, там любую метафору падбярыце, это геаграфічнае адкрыцце, гэта пачаткі астрафізікі, гэта пачаткі там нейкіх, ввогуле новага разумення свету, якое потым, у прынцыпе, прыводзіць да мадэрнасці. Якое дае пачатак таму, што потым ужо праз пару стагоддзяў станецца мадэрнасцю, створыць свет такі, які мы яго ведаем цяпер. Это все пачынаецца ў 16 стагоддзі ў Европе. То есть в Італіі раней, але в Італіі таксама ў 16. В Італіі там былі проста перадумовы, там спачатку была раскатка даўгая. І цывілізацыйны зрух адбываецца у бок новага разумення свету,
У тым ліку дзякуючы перакладам Бібліі, таму што Біблія мае абсалютна бясспрэчны аўтарытэт. Біблія не параўнаецца па аўтарытэце з ніводным тэкстам. Яна робіцца крыніцаю веды, але тое, што ўвогуле ёсць крыніца веды, гэта ўжо як бы вось сама па сабе рэч. І потым тое, што вельмі важна, гэта тое, што калі даследчыкі в універсітэтах пачалі зноў у 16 стагоддзі вярнуліся да чытання Бібліі в арыгіналах, это па-гебрайску і па-грэцку, а не ў звыклай вульгаце, яны пабачылі адрозненне ў тэксце. Яны пабачылі, што манускрыпты розныя, яны пабачылі, што все манускрыпты розныя. І вот уявіце сабе, калі вы цвёрда ведаеце, што гэта Слова Божае спушчанае вам, вот як менавіта як крыніца ўсяе праўды, а гэтае Слова Божае тут такое, а тут такое, а тут такое, а тут такое, і вы пачынаеце ў гэтым капацца, ваш свет, у якім вы былі, а які упарадкаваны, рэгламентаваны, дзе ёсць всяму сваё месца, дзе все можна, ёсць гэтая крыніца, да якой можна прыпасці, у якой можна спытацца. І гэты свет перакульваецца, таму што аказваецца, што гэтая крыніца неаднародна, не маналітна, што яна мае сваю гісторыю, свой рост, які трэба вывучаць. І вот гэтае вывучэнне, яно дзесьці вот і фармуе, мусіць, яно дае новы штуршок філасофіі, яно дае новы штуршок разуменню таго, хто такія мы, што такое гэты свет. Таму што аказваецца, што свет зусім не то, як мы пра яго думалі. І гэта не то, это як бы вот Біблія, гэта дзе вот я ее ставлю ў цэнтр, таму што яна сапраўды была ў цэнтры ўсіх падзеяў, але не значыць, што менавіта яна спрычынілася канкрэтна кожнаму там адкрыццю і кожнаму фрагменту цывілізацыйнага зруху. Але яна была ў віры гэтага цывілізацыйнага зруху. Новае стаўленне да Бібліі, новае разуменне Бібліі было вельмі важным для новага фармавання, адним из таких формирующих факторов. І вот і тое, што робіць Скарына, гэта менавіта новае стаўленне да Бібліі. Это менавіта стаўленне да Бібліі як да таго, што трэба вывучаць, даследаваць і што мае сваю гісторыю, што неадназначна, што неаднародна. Но это означает, Ирина, что когда вы говорите, что издание Скориновской Библии не привело к цивилизационному сдвигу, то причину нужно искать в том, что какие-то более масштабные факторы в КЛ не сложились должным образом. Відаць, хутчэй за ўсё. Это вельмі цяжка казаць, але на маю думку, это просто было зарано. Ён просто быў настолькі наперадзе свайго часу. То есть другие предпосылки не дозрели просто. Не даспела, краіна не даспела. Яна не магла яшчэ прачнуцца. Гэта вось як калі як ты у сне гэтая ремфаза, не ремфаза, так вот ёсць. Вот калі паспрабуеце ў ремфазу чалавека будзіць, вы не дабудзецеся. Бо вельмі глыбокі сон. Чалавек в вельмі глыбокім сне. Вот так вот калі гэты інтэлектуальны сон сярэднявечча, ён паціху сыходзіў з розных краінаў у розным часе. І от Вялікае княства, конечно, яшчэ спала. Это інтэлектуальна, но яшчэ спала. І тое, што зрабіў Скарына, он прыехаў, і от бачыце, як он адразу па-іншаму пачынае рабіць тое, што робіць у Вільні. Яно ўжо нашмат больш прыстасаванае для царкоўнага ўжытку. Вот ён уже робіць сапраўды гэтую малую падарожную кніжку, робіць апостол. Малая падарожная кніжка это не царкоўны ўжытак, это абсалютна канкрэтна свецкі ўжытак, але гэта малітоўная кніга, это кніга гэтых неабходных малітваў. Апостол гэта тое, што самае чытанае ў царкве, гэта лісты апостола, самыя папулярныя. Это адзін з новага запавету, дарэчы, што ён увогуле перакладае. Скарына працуе, вся яго асноўная праца праская, гэта над старым запаветам. І вот таксама, дарэчы, да канфесійнага пытання, Лютер вызначыў канон пратэстанцкі. Ён адчысціў, паадкідаў кнігі пазнейшыя, кнігі, якія не ўваходзяць у канон гебрайскай Бібліі, кнігі, якія напісаныя па-грэцку, альбо якіх гебрайскіх няма арыгіналаў пазнейшага часу, і ён, па сутнасці, звёў гэты канон старога запавету да 39 кніг. А стандартны такі быў канон, стандартны вульгатаўскі канон 46. І это як бы он і каталіцкі, і праваслаўны, але праваслаўныя церквы розныя, і праваслаўных там до 50 даходзяць у асобных церквах. Кніг, якія проста ўваходзяць у любое выданне Бібліі. І яны там, зразумела, там это свае назвы другакананічныя яны ёсць, але тым не менш это 46 кніг ёсць. І Скарына пачынае, ён пачынае з псалтыра. Таму што гэта самая папулярная кніга, она вельмі прыгожая, она вельмі шматгранная, там вельмі шмат што можна знайсці, ён багата тлумачыць псалтыр, які ён добры. Дарэчы, хачу адзін кавалачак з этой прадмовы. Можа прачытаць. Это, дарэчы, я што згадывала, эта кніжка 69-го года, якая была самая першая ў Беларусі, выдадзеная прадмовай паслясловій Скарыны, там, дзе і гравюры таксама былі дадзеныя.
Вот ён расказвае, на які карысны псалтыр. Доўга расказвае, які псалтыр карысны. Потым кажа: «И видячи таковые пожития в так малой книзе, я, Францішек, Скарынін сын з Полацка, в лекарскіх науках доктор». До речі, заўсёды падкрэслівае, што ён доктор, вот таксама вот гэтую сваю светскасць. «Повелел есмі псалтыры ціснуць рускімі словамі, а славянскім языком, напред качцей к похвале к Богу в Троице Единому и пречистой его матери Марии». Вот, што вот таксама вот, калі чапляюцца за гэта, што гэта такі вельмі лацінскі ход. И всем небесным чином и святым Божьим, а потом к пожитку посполитого доброго, наиболее стае причины, и жемя милостивый Бог с того языка на свет пустил. Вот бачите, вот это спрэчкі наконт там філасофстваваць ці не філасофстваваць Скарына. Вот там адразу філасофстваванне яго, так, значэнне і роля у чалавечым жыцці сваёй мовы. Так? Вот Бог мяне гэта таксама, вы гэтага яшчэ не знойдзеце там у Европе. Это потым будзе з тым стандартную расхожую думку. І ў гэтым часе гэта новая думка. И очень сильная такие тезисы. Вельмі моцная думка. І это ён адразу, вот это ён на самом пачатку, у самой першай кнізе ён запускае. Вот і пасля псалтыра, то есть зразумела, што псалтыр першая. Наступную ён робіць кнігу Йова, якая вельмі папулярная была, это ж таксама это вельмі цікавы тэкст, але Скарына там яшчэ таксама там тлумачыць яшчэ і медыцынскія некія палажэнні, там вельмі цікава тлумачыць, навошта патрэбны Йов, а наступная пасля іх ідзе ўжо прыповесці Саламонавыя. Ось, і потым Ісус Сірахавы. Это што ўжо вот Ісус Сірахавы, гэта ўжо то, што выходзіць за лютэраўскі канон. І вот Лютэр робіць гэтыя 39 кніг канону, ён, правда, ён новы запавет таксама падчысціў, но гэта ўжо народ не прыняў, і ён мусіў вярнуць тое, што ён не хацеў перакладаць. А Скарына ідзе вот за гэтым, за 46 кніжным канонам відавочна, таму што ён адразу вот ён скача з адной кнігі на другую, і ён дзесьці вот в сваіх тэкстах згадывае кнігі, і па іх відаць, што ён меў на ўвазе все 46 надрукаваць. Вот, што мы іх не маем, можа ён і не все зрабіў, это таксама магчыма. Але тое, што ён зрабіў больш за 23, то это хутчэй за ўсё. Это больш верагодна, што зрабіў больш за 23, чым 23, якія мы цяпер ведаем. Вот, так што Скарына, конечно, вот это вот у яго вот, стаўленне да канону у яго традыцыйнае. Вот в гэтым сэнсе яму все гэта, яму это все цікава. І ён это все даследуе, ён все показывае, наколькі гэта важна, наколькі гэта цікава вот, у праскім сваім часе. А ў віленскім часе ён ужо такі вот, яму Вільня не даставіла на яго абмежаванні, такія, якіх ён не меў у Празе. У Празе ён рабіў абсалютна, што хацеў, як хацеў, калі хацеў, і ў тым фармаце, якім хацеў. Культурны контекст другой. А ў Вільні іншы менавіта. Вільня яму не дазваляе рабіць тое, што ён хоча. Горизонты другие. І таму ён у Вільні толькі 2 кнігі надрукаваў, і якасць выдання іншая горшая, ну это зразумела, што там, відаць, проста варштат у яго быў горшай якасці. Вот, але, відаць, у яго ўжо і зацікаўленне было іншае. І, конечно, ён там памкнуўся ў Маскву там з гэтымі камерцыйнымі ідэямі, таксама з гэтага нічога не атрымалася. Это вось это, як кажуць, цяпер параўнаеце, што каб ён стаў бы гэтым вот першым правайдерам на всю такую эту гіганцкую прастору, вот ён штосьці такое хацеў зрабіць, не атрымалася, таму што Масква ўвогуле была вот в такім глыбокім сне, што там нават там ніякія там гарматныя стрэлы не маглі пакуль што яшчэ гэта пабудзіць. Вось, Вялікае княства такое было бліжэй да прачынання, і прачынанне тае адбудзецца праз некалькі дзесяцігоддзяў, але праз некалькі дзесяцігоддзяў. І таму Скарына вот сапраўды вот ён это вот як вот прыйсці на месца там, дзе непрабудным сном спяць, стомленыя працаю ці чым-небудзь людзі, і пачаць ім крычаць, і штосьці ім вось важнае такое вось канцэптуальнае гаварыць, но яны проста гэтага не пачуюць. Яны не могуць гэтага пачуць. Краіна не магла гэтага пачуць. Што среды не было, не было. Не было. Ну вот если такой сейчас сделать скачок через века, получается, что во времена Скарины цивилизационный сдвиг еще не мог произойти. Но если мы вот сейчас окажемся в нашем времени, то тоже я процитирую вас, Ирина, в одном из интервью вы говорите, что цивилизационный сдвиг уже невозможен, имея в виду уже ситуацию нынешнюю, когда обсуждается ваш собственный проект, ваша собственная инициатива с коллегами по подготовке нового перевода Библии на белорусский язык. Так вот, если
Опять же, ситуация такая, что говорить о цивилизационном сдвиге в связи с изданием Библии на национальном языке уже не представляется возможным, тоже по историческим причинам. То есть тогда было еще невозможно, сейчас это уже невозможно. Тогда возникает вопрос, почему это все-таки актуально, почему это все-таки насущно. Если ту историческую миссию, которую, ну, преимущественно, да, перевод Библии на национальные языки, как правило, выполнял, то есть, получается, в системе координат нашего нынешней культуры, это тоже уже какая-то другая ситуация. Вот в чем это инаковость? Это вот калі самый першы, вот вы згадывали конгресс, да. Вот калі былі ковенскія кангрэсы, самый першы кангрэс у 2011 годзе быў. І мяне тады запрасілі, і тады я тады вот думала, і што мне вот, з чым несці, бо там пераважна тады яшчэ такі былі паліталагічна-сацыялагічныя все секцыі. Я тады прапанавала тэму нешта вот пра нацыятворчы аспект перакладу перакладу Бібліі на нацыянальныя мовы. І пытанне было, ці спазніліся беларусы на свой цягнік з пытальнікам. Вот, і калі я вот сваёй самай блізкай каляжанцы і вот с кем мы это все продумывали, с Каролиной Мацкевич, в Лондоне живет, так само доктор библистики. Я ей сказала, с какой темой я иду, она сказала, дык спазніліся ці не. Я ей сказала, я еще не ведаю, бо я ще этого докладу не рыхтавала. Потому что сапраўды, вот спазніліся ці не спазніліся. Теперь я кажу, так спазніліся. Вот теперь, вот уже прошло столько часу, от 11 года, я кажу, так, беларусы спазніліся на свой цягнік, але гэта не значыць, што не трэба рухацца ў тым кірунку, якім гэты цягнік сышоў, заставацца на месцы. Спазніліся таму, што проста цывілізацыйная роля Бібліі змянілася. Гэта вельмі важна. Яна змянілася радыкальна. Яна змянілася вот дзесьці вот, відаць, праз усё 20-е стагоддзе ты ўжо змены гэтыя адбываліся, але вот такая магутная секулярызацыя грамадства, это хутчэй вот пасля другой сусветнай вайны, калі сапраўды все мяняецца ў свеце. І калі, вот бачыце, у 21 стагоддзе, вот згадайце, што калі Евразвяз сваю канстытуцыю рабіў, у прэамбуле былі велізарныя спрэчкі, в прэамбулу згадваць і не згадваць хрысціянства як вот фармант Европы, потому што все разумеюць, што гэта фармант Европы, што хрысціянства гэта як бы вось гэты нарожны камень, на якім Европа будавалася. Але тым не менш вот згадваць яго ці не згадваць, вот казаць ці не казаць, таму што вот вельмі моцна памяняўся час. І такім чынам Біблія, якая сапраўды была вот асноўным цывілізацыйным тэкстам, адышла ось у 21 стагоддзі туды, куды і адышло хрысціянства як фармант цывілізацыі. То есть яна адышла кудысьці вот зусім на другі план. І хай на сабе застаецца все роўна галоўным бестселлерам, што вот самая прадавальная кніга, але тым не менш яна вот гэты пазацаркоўны ўжытак у яе зноў-такі не вельмі знізіўся ў параўнанні, скажем, з 20 стагоддзям. Вот такі, скажем, інтэлектуальны універсітэцкі ўжытак, так? Ці проста культурны ўжытак, паспаліты, вот то, што Скарына называе паспаліты ўжытак, змяншаецца. І гэта працэс, натуральны працэс нашай вот цяперашняй цывілізацыі. Мы сапраўды жывем в іншым часе ў параўнанні з тым, у якім мы нарадзіліся і выгадаваліся. І гэтага ніяк не павярнуць і ніяк не памяняць. Як бы гэта, я это не ацэньваю ні добра, ні кепска, так? Оно так ёсць, што вот гэта все памянялася. І таму сапраўды як бы вярнуць тую ролю Бібліі для стварэння падмуркаў для развіцця пісьменства, ці стварэння падмуркаў для развіцця нацыянальнай мовы, ці стварэння падмуркаў для фармавання гэтай нацыянальнай ідэнтычнасці ўжо немагчыма. То есть гэта ўжо сапраўды гэты цягнік адышоў. Але як бы праз станцыю розныя цягнікі праходзяць, так, праз нашу станцыю. Можна яшчэ і свае цягнікі запусціць. Бо, вот як мы з вами бачылі, што сапраўды пераклады Бібліі, то вот я на этом цяпер не акцэнтавала сёння ўвагу, але звычайна акцэнтую, што одна рэч это роля Бібліі для фармавання цывілізацыі, іншая рэч роля перакладаў Бібліі, так? Што вот эту культуратворчую ролю адыгрываюць пераклады Бібліі на тое, што якраз рабіў Скарына. І што калі, на маю думку, нам трэба было гэта зрабіць у нашаніўскім часе, на пачатку 20-го стагоддзя, калі якраз фармавалася гэтая новая беларуская ідэнтычнасць. Калі бы тады была перакладзеная Біблія, нашыя праблемы цяперашнія з беларускай моваю, якая там мае розныя графікі, розныя традыцыі, розныя маўленні, гэтая праблема была бы зусім іншая.
І яна сапраўды вот тады яно бы яшчэ адыграла гэтую ролю на пачатку 20 стагоддзя. Пазней ужо чым далей тым менш і менш. І вот тое, што ў цяперашнім часе гэта сапраўды вот ужо ў гэты цягнік увайсці немагчыма, бо ён сышоў, гэта так. З іншага боку, чаму ўсё ж такі вот трэба ехаць туды ж у тым самым кірунку? Таму што Біблія застаецца і будзе заставацца і ніколі не перастане быць асноўным аб'яднаўчым тэкстам заходняй цывілізацыі. Яна на гэтым тэксце сфармавалася, і яна да гэтага тэксту ўвесь час апелюе у розных ступенях свядомасці. То есть это все роўна асноўны цывілізацыйны тэкст. І вот тут вельмі просты пастулат. Калі культура не засвоіла асноўнага тэксту цывілізацыі, яна не можа быць натуральна інтэграваная ў гэтую цывілізацыю. То есть вельмі проста. Гэты тэкст павінен быць засвоены. І засвоены павінен быць менавіта культураю. Ён павінен быць засвоены проста вот кожным носьбітам культуры вот недзе вот на вельмі глыбінным узроўні. Ну так як гэта, вот, скажем, так як гэта ведае вся заходняя культура. Людзі, якія вельмі далёкія ад рэлігіі ў цяперашнім часе, яны ўвесь час цытуюць Біблію. Потому што вот гэтае цытаванне Бібліі, оно просто ўвайшло у культурную тканку. Это у тэкстах, гэта у філасофскіх, у літаратурных, гэта ў жывапісе, гэта ў архітэктуры, гэта паўсюль. І гэта просто нават у побытавых нейкіх вось гутарках, вот гэтыя нейкія такія імпліцытныя цытаванні, яны заўсёды прысутныя. У нас вот такія былі все бясконцыя перыяды развіцця культуры, якія там кудысьці нас ад чагосьці адварочвалі ад свайго натуральнага шляху. І вот гэта, скажем, 70 гадоў савецкага часу адварочвалі ад Бібліі. Там вот мы, напрыклад, дзесьці міжваенны час, он такі вельмі паказальны для Беларусі. Калі рабіліся, вельмі багата рабілася спробаў перакладу Бібліі ў 20 стагоддзі. Але глядзіце на міжваенны час. У заходняй Беларусі пад пагрозаю і забароною беларуская мова, ва ўсходняй Беларусі, савецкай Беларусі, пад пагрозаю і забароною Біблія. І тым не менш, з абодвух бакоў нейкія спробы робяцца. І тыя, хто гэта робяць, яны заўсёды героі. Это заўсёды вот тыя, мы сабе гэтага не ўяўляем, што кожны наш перакладчык Бібліі – это вялікі нацыянальны герой. Таму што гэта рабілася ў немагчымых, у ненармальных умовах. Это рабілася насуперак усяму вот навязанаму вонкаваму кантэксту, палітычна-сацыяльнаму кантэксту. А дзеля чаго яно рабілася? Таму што вот калі вот гэтыя нацыятворчыя сілы жывыя, нацыятворчыя сілы будуць імкнуцца перакладаць Біблію. І таму гэты рух все ж таки мусіць быць працягнуты, сказаць завершаны немагчыма, але ён мусіць быць працягнуты. І калі мы перакладзем Біблію, это не значыць, што што-небудзь памяняецца, што мы раптам станем еўрапейскай інтэлектуальнай нацыяй, але калі мы не перакладзем, то мы будзем там, дзе мы ёсць. Вось, то есть у гэтым сэнсе мы все роўна застанемся там, дзе мы ёсць, мы застанемся культурай, якая не засвоіла асноўны тэкст цывілізацыі, да якой яна вот як бы дэкларуе, што належыць. То есть получается, что вслед за выражением «опоздавшая нация» можно говорить о опоздавшей Библии и о том, что эта работа культуры все равно должна быть выполнена, если мы смотрим в прошлое, на сам прогенезис языка, национального самосознания. Но вместе с тем, все-таки, если возвращаться к тому, что контекст другой, социальный контекст другой, вообще глобальный контекст другой, то я так предполагаю, что все-таки вот этот вот проект по подготовке нового перевода Библии, наверное, вот изменение контекста, изменение ситуации, на которую вы тоже обратили внимание, она предполагает и формулирование каких-то новых критериев, может быть, какого-то особого подхода к этому переводу. И вот отсюда возникает вопрос, как переводить, как издавать Библию сегодня с учетом вот изменившегося контекста? То есть есть ли какой-то какие-то особые... Я разумею вельмі пытанне, это вельмі важнае пытанне, над якім я таксама думаю. Я вот вяртаю партрэт Скарыны сюды, таму што я толькі ў гэтым годзе зразумела, што мы сапраўды працягваем скарынаўскую працу. То есть раней гэта не было дэкларавана, гэта не мелася на ўвазе. Але у чым заключаецца гэта скарынаўская праца? Гэта стварэнне менавіта Бібліі, паспалітай Бібліі, Бібліі для людзей, Бібліі для культуры. Вот это вот, как вы говорите в одном интервью, народной Библии, да? Так. Вот это менавіта народная Біблія. І таму асноўная тут, хутчэй, вот, скажем, асноўная задача ў 21 стагоддзі, на маю думку, гэта вот, актуалізаваць
для сучаснага вот, чалавека, для сучаснага чытача, для сучаснага там, вот, інтэлектуальна развітага чалавека актуалізаваць асноўны тэкст нашай цывілізацыі. І актуалізаваць яго так, каб стала зразумела, чаму, скажем, у тым ліку, чаму гэта асноўны тэкст. Таму што ён, вот гэта асноўнасць гэтага тэксту сягае настолькі глыбей і далей за некія вот за гэтыя рэлігійныя рамкі, у якіх мы звычайна Біблію трымаем у сваёй свядомасці, такі это кампартмент у чалавечай свядомасці для Бібліі, дзесьці там жа, дзе і рэлігія. Да? А тым не менш, Біблія, вот як я ўжо казала, што як мінімум 3 еўрапейскія рэлігіі, які спрычыніліся да фармавання Европы, завязаныя на Бібліі, якія вельмі моцна спрачаюцца паміж сабою па пытаннях Бібліі. У нетрах кожнай з гэтых рэлігіяў ёсць вельмі многа розных школаў, якія вельмі моцна спрачаюцца паміж сабою. І сапраўды тое, што гэты тэкст, сам па сабе гэты тэкст сапраўды перасягае любыя канфесійныя рэлігійныя рамкі, хаця бы па той прычыне, што Біблія старэйшая за все гэтыя рэлігіі. Біблія старэйшая за Европу, але Европы без Бібліі бы не было. І заходняя цывілізацыя як такая сфармавалася дзякуючы Бібліі. І вот, на маю думку, вот цяперашняя задача гэта вот дзесьці вось вот паспрабаваць гэты як бы ну гэты звыштэкст актуалізаваць для сучаснай Беларусі. І такім гэта значыць, што як перакладаць. Таму што цяпер сапраўды тэхнікаў перакладу вельмі многа, это значыць перакладаць ну, не проста з арыгінальных моваў, а максімальна блізка да арыгінальнага тэксту. Это значыць не перакладаць на сучасныя паняцці, то есть не перакладаць паняцці старажытнасці на сучасныя паняцці. Там, напрыклад, калі вот як цяпер робяць там сыны Ізраілевыя, перакладаюць дзеці Ізраілевыя альбо ізраільцяне. Калі сыны Ізраілевыя, мы перакладаем сыны Ізраілевыя, таму што мы гэтым жа самым ажыўляем, падбіраем кантэкст гэтага тэксту. Той кантэкст, які даў магчымасць гэтаму тэксту нарадзіцца. І які яго дзесьці яго і абумоўлівае таксама, стварае яму нейкія пэўныя рамкі і межы. Это адна рэч. Таму гэта абавязкова павінен быць навуковы пераклад. Значит, вот по всех сучасных абсолютно найлепшых біблістычных крытэрыях выкананы. Але пры гэтым вот тое, што вот, прынамсі хаця бы у малой ступені, што мы спрабуем рабіць цяпер, гэта зрабіць не проста вот сам пераклад, это яшчэ пры тым глядзе, это не проста вот паспрабаваць перакласці блізка да тэксту з ягонымі старажытнымі кантэкстамі, але пры гэтым, каб гэта была сучасная беларуская прыгожая мова, гэтак жа прыгожая мова тэксту, альбо гэтак жа непрыгожая, як непрыгожая мова некаторых фрагментаў, альбо гэтак жа крывая, як крывая мова некаторых фрагментаў. То есть як бы вот не выглажваць яго, а паспрабаваць гэта ўсё захаваць, але пры гэтым, каб гэта была беларуская мова, зразумелая цяперашняму чытачу. Але гэтага недастаткова. Вот ніводзін старажытны тэкст немагчыма прачытаць без падрыхтоўкі сучаснаму чалавеку. Старажытныя тэксты маюць сваю спецыфіку, якая ну, проста незнаёмая шырокаму чытачу. Таму абавязкова патрэбныя каментары. Абавязкова патрэбны нейкі гід. І пры гэтым каментары не такія, вот, як звычайна робяць там у акадэмічных выданнях, а каментары, якія менавіта вот, задача якіх это актуалізаваць, ажывіць гэты тэкст для чытача. Это для шырокага адукаванага чытача. Это значыцца тлумачыць тое, што патрабуе тлумачэння. Это значыцца тлумачыць нейкія ўнутраныя не толькі словы, не толькі нейкія вот культуралагічныя паняцці, але тлумачыць унутраныя сувязі гэтага тэксту, тлумачыць некую вот гэту унікальную архітэктоніку гэтага тэксту, некага там вот этих асобных фрагментаў, тлумачыць, каб яна стала яўнаю, каб сапраўды вот там некаторыя тэксты напісаныя як партытуры, некаторыя тэксты напісаныя вот слоўца, які проста вось перакладзе на ноты і будзе музыка, альбо як матэматычныя формулы, вот каб гэта нейкім чынам паказаць, каб чытач вот за гэтымі нібыта простымі словамі і простымі фразамі, і нават часам такімі, вот, якія выглядаюць фальклорна-прымітыўнымі фразамі, паўсталі вот гэтыя нейкія неверагодна глыбокія сэнсы, якія абумоўліваюцца дасканалаю будоваю. І вот гэта, і вот, як я ўжо сёння казала, што чым больш з Карыну чытаеш, тым больш ён здзіўляе. Вот это з Бібліі так, вот, чым больш чытаеш Біблію, тым большую невымернасць гэтага тэксту бачыш. Але гэта, конечно, вот
просто взяўшы адгарнуўшы на любым месцы які-небудзь пераклад Бібліі, чытач не пабачыць. Гэта трэба вот паказваць, это трэба тлумачыць. Зразумела, што зрабіць это на всю Біблію у нас просто няма людзей, это няма сілы, няма магчымасці, это павінен быць нейкі велізарны нацыянальны праект, калі ён будзе задавальненне, буду ім удзельнічаць. А тое, што мы можам зрабіць, тое, што можам. А робім мы скарынаўскім шляхам, што хочам, то і перакладаем. То есть у тым парадку, у якім хочам, у тым парадку, у якім дзе сэрца ляжыць, дзе хочацца, так яно і робіцца. Таму што няма у нас няма гэтага праекту вот так вот планамерна мэта накіравана перакласці ўсю Біблію. У нас просто няма на гэта магчымасцяў. Хаця цяпер, конечно, то, што тычыцца спецыялістаў, это можна было пажадаць любой перакладчыцкай камісіі любой краіны. У нас ёсць вельмі добрыя спецыялісты, вельмі добрыя гебраісты і ліністы, вельмі добрыя біблісты і вельмі добрыя беларускія філолагі, літаратары, якія з намі супрацоўнічаюць. Унь Галіна дрэмля таксама. Там, дзе сапраўды это адчуванне слова, дзе адчуванне беларускага слова, адчуванне такое, што калі добра адчуваеш, хочаш імкнешся паказаць, наколькі прыгожа гэта гучыць па-гебрайску, якая там выбудаваная менавіта мелодыка тэксту, это просто перадаеш, яна падумае і выкруціць гэта па-беларуску, думаеш, просто нібыта той аўтар пісаў. Часам, часам не знаходзім, часам і кансэнсус увогуле не знаходзім. Ёсць такія моманты. Так што это галоўная задача, на маю думку, цяперашняя, гэта менавіта гэты прачытаць Біблію як гэты основный текст нашей цивилизации. Ну и этот процесс уже начат. Насколько мне известно, вы же уже начали даже публиковать какие-то фрагменты в журнале «Дзеяслов», да? Тут две рэчы. Это тое, што у «Дзеяслове» у 3 нумарах выйшла, а 4-й кавалачак ужо ў наступным годзе будзе. Гэта першыя 4 раздзелы кнігі роду. Яны даўней былі падрыхтаваныя пераклады, і я на іх рабіла прадмовы і каментары, але настолькі паспявала, таму што таксама там іх трэба дарабляць і дарабляць. А мы цяпер рыхтуем да выдання сапраўды першую кнігу. Мы называем гэты праект умоўна «Новая беларуская Біблія». І ўжо рыхтуем да выдання такі цэльны кавалак новай беларускай Бібліі. Это будзе песня песняў. Это якраз ілюстрацыі, да якой мы таксама тут скарынаўскія бачылі гэтыя. І дата, бачыце, якая это будзе. Это значыцца 9.1.18 будзе 500 гадоў гэтай кнізе. Мы не паспеем выдаць, але паспеем, відаць, уже кудысьці вельмі моцна прасунуцца. І гэта будзе менавіта прадмова, тэкст і каментары. Тэкст мы паспрабуем, калі это все тэхнічна добра будзе, каб тэкст быў і гебрайскі, і беларускі побач, каб калі мне кажа, хто сёння чытае гебрайскі тэкст? Чытаю, кажа, 3 чалавекі, і тым 3 трэба чытаць. А сёння 3, а заўтра будзе 30, а паслязаўтра будзе 300, ім таксама гэта трэба, каб гэты тэкст гебрайскі, побач беларускі. Гэта вельмі складаная паэтычная кніга. Гэта адна з самых наогул складаных кніг гебрайскай Бібліі. Рыхтаваў пераклад Сергей Шупа. Ён, конечно, фантастычны перакладчык. Ясна, што ён адзін з лепшых перакладчыкаў наогул сусветнай літаратуры на беларускую мову, паліглот, ён ведае там больш за 20 моваў. І калісьці яшчэ даўно ён вывучыў гебрайскую з мэтаю перакладаць Біблію. Калісьці вельмі даўно, но зноў-такі умовы, каб перакладаць Біблію, это не проста як перакладаць пераклад літаратурны твор. Яна залішне вялікая для гэтага. І ўсё роўна, і гэты цяжар культурнай цывілізацыйнай адказнасці, ён грамадны. І Сергей, дзякаваць Богу, далучыўся, ён падрыхтаваў пераклад, вельмі добры пераклад. Мы все разам працавалі групаю над гэтым перакладам. А прадмову і каментары напісала Галіна Сініла, таксама вельмі вядомы выдатны беларускі бібліст. І мы плануем выдаць, спадзяваліся, у 17 годзе, але у нас не складаюцца практычныя рэчы. Тут нам, конечно, нам патрэбная, вельмі патрэбная некая менеджерская дапамога, потому што гэта яно ўжо гатова, яно магло бы быць выдадзеным у кастрычніку, напрыклад, потому што сапраўды все гатова, тэксты гатовы, і мы просто тармозімся ўжо не пра свае
вот перашкоды, а праз абсалютна вонкавыя перашкоды. Ну гэта вот тое, з чым мы выйдзем на вот так бы на шырокую публіку першым крокам. То есть першым будзе першым такім вось этим пробным каменьчыкам будзе гэтыя дзеясловаўскія публікацыі, а ўжо першая цельная рэч это будзе песня. Понятно. Ближайшая перспектива, она уже это ближайшая понятна. перспектива, так. Хорошо. Таму я ўсіх прашу далучыцца, калі мы там будзем прасіць гэтага краудфандингавага фінансавання, то прашу, конечно, далучыцца, дапамагаць. Альбо з якімі-небудзь іншымі яшчэ лепшымі ідэямі. Потому что цяпер гэта вельмі патрэбна, я цяпер просто шчыра казаўшы в разгубленасць. Ну, я хочу выполнить сейчас обещанное. Открыто место и пространство, и есть время для вопросов. Пожалуйста, да, коллеги. Я вот про эту баретку можете так сказать. Это... Скажите, Кирилл, до ширину уже, я думал, песня уже перекладали, выходила вот книгой особной, они поэпичны. Все перекладали. И як наколькі гэта на вашу працу? Я зараз патлумачу, чаму гэтая баретка на мне, і адкажу на ваше пытанне. Гэта якраз вот 6 жніўня ў Празе было это беларускае скарынаўскае шэсце па Празе, па ўсіх скарынаўскіх мясцінах. І вот конкретна гэтая баретка была вот сімвалем скарыны. І яе вот той, хто быў скарынам у той момант, той насіў гэтую баретку. Вот, но потым яна уже пайшла по руках ці па галовах, тут лепш сказаць, уже кожны, хто хацеў пабыць скарынам, кожны на сябе надзяваў гэтую баретку і уже адчуваў сябе таким вот скарынам. Я вам таксама вам яе дам, можете все паскарыніцца, трошку пабыць скарынамі, потому что вот гэта яна насычана энергетыкай 6 жніўня 2017 года. Хто быў першы скарынам там у Празе? Я не скажу вам нават, хто быў першым. Там у Абламейкі была свая баретка, он весь час быў ёй, а гэтая была пераходная. Так, яна хадзіла, і выступоўцы, якія там ля помніка скарыны, там вот эту баретку па чарзе надзявалі, хто хацеў, таксама выступалі. Вот, таму я магу вам таксама даць, можете там зрабіць. Я зараз адкажу на гэта пытанне. У нас ёсць, насамрэч, ёсць 3 поўныя альбо амаль поўныя бібліі па-беларуску. Ой, як з партрэта. Як же вы, слухайце, скарына жыўцом. Вось, і там, значит, першая біблія выйшла ў Нью-Йорку ў 1973 годзе ў перакладзе Янкі Станкевіча. Там таксама, безумоўна, ёсць песня. Вось, это Біблія ў пратэстанцкім каноне, 39 кніг Старога Запавету. Праблему Станкевічавай Бібліі вы ведаеце ўсе. Яна вельмі добрая, тэкстуальна, на мою думку, это лепшая з усіх, якія з усіх 3, найлепшая, якая ёсць. Мова сучасным беларусам не чытаецца. Вот. Мне яна вельмі падабаецца, я вельмі эту Біблію шаную, але яна не можа адыграць тое, што я казала, што это павінна быць сучасная беларуская літаратурная мова, яна там, конечно, на гэтым крытэрыю не адпавядае. Ён перакладаў, ён выдатна ведаў грэцкую мову, але не ведаў гебрайскай. Янка Станкевіч. Ён працаваў з Майсеем Гетлінам, які быў цудоўны гебраіст, які не ведаў беларускай мовы. Вот, але разам яны зрабілі, і ўсё ж такі прадукт вельмі добры. А дзве другія ўжо былі ў 21 стагоддзі, другая ў 2002 годзе ў перакладзе Васіля Сёмухі, а раней, вось тое, што вы згадалі, асобнай кніжкай выходзіла, это таксама пераклад Васіля Сёмухі, яна называецца «Найвышэйшая песня Саламонава». Фантастычна прыгожая кніжка, адна з самых прыгожых увогуле беларускіх кніжак, што у нас былі такія проста перліны беларускага кнігадруку у савецкія часы. Які ў тым ліку рабіў мой бацька, які быў абсалютна геніяльным выдаўцом, такім быў беларускім скарынам 70-х-80-х гадоў. Вось, які многа вельмі серыяў запачатковаў, які менавіта імкнуўся да таго, каб кніга была фактарам культуры, не толькі тэкстам, а яшчэ каб сама кніга была артефактам. І вот такім цудоўным артефактам было выданне «Найвышэйшай песні Саламонавай» у перакладзе Сёмухі з малюнкамі Арлена Кашкурэвіча. Вы, відаць, яе памятаеце. І якую там таксама адразу зразумела, адкуль яна бярэцца. Там у канцы дадзены тэкст яшчэ і па-расейску, які па сутнасці і быў крыніцай перакладу.
Вось, крыніцу, таму што Сёмуха зрабіў вельмі добрую працу, асабліва у сэнсе фармавання нейкіх беларускіх словаў, замацавання беларускіх нейкіх пошуку беларускіх адпаведнікаў тых складаных біблійных фразеалогіяў. Часам проста фантастычна прыгожыя рэчы. Але так як ён зноў-такі не ведаў ні гебрайскай, ні грэцкай мовы, ён перакладаў з перакладаў. А трэці пераклад, які быў выдадзены біблійным таварыствам беларускім у 2012 годзе. Ён за аснову дзесьці быў узяты пераклад Уладыслава Чарняўскага, які ён рабіў таксама ў 70-80-е гады. Але гэта не пераклад Чарняўскага. Ён рабіў гэта пераважна з польскай бібліі тысячагоддзя. Але ён быў вычытаны па нова вульгаце, дастаўлены яшчэ кавалкамі з гэтай з той традыцыі, візантыйскай тэкстуальнай традыцыі, якая дала рускую сінадальную. Ён такі вельмі мяшаны тэкстуальна. Там таксама ёсць песня. Яна не гучыць паэтычна зусім. Там вы не адчуеце гэтую якраз гебрайскую паэтыку, прычым там у песню гэта паэзія, а гебрайская паэзія спецыфічная рэч, там вельмі канкрэтная метрыка, она вельмі важная. Яна там часам рытм і метр ствараюць дадатковыя сэнсы. Гэта нейкім чынам трэба паспрабаваць перадаць у перакладзе, і таму, канешне, перакладчык павінен добра вельмі ведаць, не проста арыентавацца ў гебрайскай мове, а вельмі добра ведаць і адчуваць гэтую спецыфіку гебрайскай паэзіі. І гэта вельмі складана. І, канешне, Шупа зрабіў проста цудоўную справу. Таму мне мроя была ўвогуле з псальмаў пачынаць, што зноў-такі паэзія. Мы так пакруцілі і вырашылі, што мы проста не пацягнем цяпер пачынаць з псальмаў. А песня, вы калі выйдзе прадукт, вы пабачыце, які ён будзе. Я хочу пару слов сказать, паколькі вы вспомнили вашего бацьку. А я памятаю, он говорил, что это его любимая книга «Песни как раз». Из Библии. Это я памятаю с первых годов. Але займаючися вивченням гравюр з Карини, то такую короткую реплику все ж таки скажу, паколькі вядомый факт. Мы яшчэ ад гэтага ніяк не адышлі ад таго уплыву копіі партрэта з Карыны на наше сённяшняе жыццё. І гэта такі адмоўны фактар. І толькі Віктару Шматаву удалося гэта нават, можна пералічыць тут дзесяткі, можа і больш нават даследчыкаў гравюр Францыска з Карыны. І у большасці яны палагаліся якраз не на гэты арыгінальны партрэт, а ён жа відавочны, копія. Вы ў курсе гэта? Дык той гэты факт, ён мяне прымушае, таму што я тую гравюру, которую вы зараз показывали, я і уважліва на некалькі тут часу была, я паглядзеў, это зусім другая гравюра. Так, але толькі гэта, все астатнія супадаюць. Дык яно нічого не супадае. Это можа быць гравюра дзе-нибудь конца 19 стагоддзя, калі это Санкт-Петербург. Таму што я падазраю, што копія партрэта зроблена ў 1830 годзе Фларовым. Ён так. А потым гэту копію уклеілі ў Біблію. І нават такі даследчык, як Лявон Баразнаты, я кажу, і дзесяткі іншых. Аж да Шматава яны лічылі, што гэта другі варыянт. Ніякага другога варыянта не было. Это 1517 года, і ў 18 годзе, калі друкавалі, там так само написано 1517 год. Таму я падазраю, што і тая гравюрка, яна таксама копія. Таму што там няма штриха. Там такі... Не, это неякасны, это вельмі неякасны здымак. Нет, здымак нормальны, но там же няма штриха. Яна такая самая, як все астатнія, это з гэтай кнігі здымак зроблены. Я не знаю, можа хто ретушировал нейкім чынам, но там штриха не это может быть, это у меня там абрис. Да, мне гэта думка так само ёсць. З партрэтам зразумела, это нават, вы кажаце, да Шматава, нават у гэтым годзе
у гэтым годзе на навуковых канферэнцыях было не раз сказана, што тройчы змешчаны партрэт Скарына ў Бібліі. Ён змешчаны двойчы, а трэці ўжо потым сапраўды ў 19 стагоддзі дададзены. Так, і ён і нават настолькі это відавочна, што гэта не скарынаўскі, што ён не заўсёды в тое самае месца дададзены. Вот, што іх сапраўды ён двойчы вставляе, навошта ён вставляе двойчы, это нам трэба думаць, навошта ён двойчы тую самую гравюру он паўтараў, у яго ёсць, калі ён паўтарае адну гравюру на розныя кнігі, і прычым не сваю. А тут ён свой партрэт двойчы ставіць, навошта ён двойчы ставіць, ну гэта вот у кантэксце таго, што было сказана, мне здаецца, это таксама вельмі добра можна зразумець, это яшчэ адзін яшчэ льецца на той самы млын Скарынава вот этой светскасці, ягонай бібліі, навуковасці ягонай бібліі. Ён падкрэслівае, што ён доктар, падкрэслівае, што ён вот я Францішак Скарына зрабіў гэты пераклад, што гэта вот там оно ніадкуль не аб'яўленне мне дадзенае вышэй, а я доктар лекарскіх навук Францішак Скарына вот сеў і зрабіў, сеў і вылажыў грецким языком и русскими литерами. Есть еще какие-то вопросы? Ирине? Подяка. Не, ну нема питання. Мы действительно уже как-то по времени можем... Нет, питаний много есть еще, но мы не можем злоуживать. Злоуживать, да. Мы действительно дайте баретку туди людям далее, каб так само все будем уже закругляться. С Скаринами все хоть трошечку побыли. Я в завершении хотела бы сказать, что можно, конечно, спорить о том, что является, и наверняка такие споры и уже ведутся, и будут продолжаться, что считать вот точкой отсчета, да, где располагается начало белорусской интеллектуальной традиции, но одно, мне кажется, бесспорным, если мы относимся к истории не как к архиву какому-то, да, а как к свершению, к которому мы сами имеем отношение, то тогда и фигура Скарины, действительно, мы можем опознать в ней ту деятеля, который осмыслил и привел в действие культурную политику, которая позволяет нам рассматривать фигуру как актуальную до сих пор. Мне здаецца, ведаеце, што у сэнсе архіўнасці, не архіўнасці, мне вельмі важна, здаецца, самае важна, здесь разуменне кантэксту. Што падзея можа быць архіўнай падзеяй, калі яна па-за кантэкстам, калі яна проста сама па сабе. А калі гэтыя все падзеі да падзеі, калі яны складаюцца ў некую цельную карціну са сваёй логікай некага культурнага гістарычнага развіцця, то яны набываюць усім іншае значэнне. А Скарына менавіта задае вектар гэтага развіцця. Таму што ён сапраўды знаходзіцца у вельмі цікавым часе, мы таксама цяпер у цікавым часе, але у часе, калі мяняецца светамысленне Европы, калі адтуляюцца некія новыя перспектывы, і ён у гэтых новых перспектывах знаходзіць і сябе, знаходзіць сваю краіну туды вставляе в гэты кантэкст, спрабуе яе туды ставіць, хай сабе краіна упіраецца з усяе сілы, але тым не менш ён яе менавіта туды штурхае, і ён сапраўды показывае, где место гэтай краіны. Именно, то есть получается автором политического жеста, который актуален до сих пор. Які актуальны до гэтага часу. І вот цяпер што уже сканчаем, але все равно хочу нагадаць, это итальянские даследаванні этого года, падуанскія, яны знайшлі дакументы пра садовніка Франческа, і вырашылі, што з такое меркаванне высунулі, што так як у 30-е гады робіць празкі сад, ён не захаваўся. А падуанскі захаваўся, у 40-е гады быў зроблены, ён захаваўся. Ён цяпер уважаецца за найстарэйшы батанічны сад у Европе, бо ён менавіта захаваўся там, які ён быў. І ён мае статус культурнай спадчыны ЮНЕСКО. І вот у іх такое цяпер высунулі меркаванне, што гэта той самы Францішак Празкі, які вярнуўся ў Падую свайго юнацтва і зрабіў у Празе тое, што ён зрабіў у Падуі, што што цяперашні гэты батанічны сад, што ён цяпер знаходзіцца, што это скарынаўскі сад. А чэхі на сваёй канферэнцыі расказвалі, што упершыню там цытрусы вырошчваў і знайшлі гэту скаргу, якую
Магнатэрыя пісала каралю, што скарына выспелі ягоныя плады, яны кіслыя, і трэба гэтага садоўніка пакараць, а ён лімоны там вырошчвае. Ну вот на скарынавую канферэнцыю вынеслі ту місу лімонаў, яны былі як сімвалем скарыны, вот для іх это менавіта як не друкар, а вот гэты вось навуковец, там ботанік. Но это прекрасная история, потому что она показывает еще скарыну как экспериментатора. Як экспериментатора, які бачыце, які прыклаўся, не вот як вы сказали на пачатку, што ў самых розных галінах быў як Леонардо, але ён паўсюль пакінуў свой след. І вот мы гэты след в адрозненне ад Леонардо, які все записываў, дакументаваў, мы нічога не бачым. Вот мы цяпер гэтыя сляды саміх сябе, вот як это разанаўская па-за сабой адшукваюся. Вот мы адшукваемся па-за сабой, мы адшукваем скарыну нечакана ў самых нечаканых месцах, што ён сапраўды зрабіў штосьці для Европы в самых розных кантэкстах. І вот калі мы і скарына, вот што самае галоўнае нам робіць, ён нам задае кантэкст. Вот калі мы в гэтым кантэксце, калі мы бачым, што гэта кантэкст, мы знаходзімся в гэтым кантэксце, то безумоўна мы бачым, што скарына это не архіўны фактар, а што гэта вось надзвычай важны фармант нашага цяперашняга жыцця, ў нашым цяперашнім працэсе пошуку нацыянальнай ідэнтычнасці. У меня такое ощущение, Ирина, что какое-то второе дыхание открылось. Похоже, что назрело все для того, чтобы делать вторую часть нашей беседы. Возможно, она продолжится. А на сегодня всем огромное спасибо. Ирина, большое спасибо. Вот у сувязі з этим можна пропанову мне выказать? Можно. Поскольку на вот этот вот интервал поміж 17 и 22 годом он не повинен быть ну, як би таким сном, як от ми тут это натирали. Треба його Ён повинен быть насиченим скаринным. Активным. Потому что в 22-м году мы будем начинать по віленський період святкувати зовсім по-іншому. Ну і активно. И вот тому я это и пропоную, как бы вот в эти годы все этот форум скарыновский, он притягивался. Да. Спасибо еще раз большое. Ну и на всякий случай для информации скажем, ну, во-первых, спасибо и Роману за то, что он нам помогал это все записывать и транслировать. Я просто хотела сказать, что мы подготовим еще специальный запись, которая будет выложена отдельно. И там еще будут дополнительно субтитры. Мы сопроводим, то есть переводом на русский язык, все, о чем говорила Ирина, для того, чтобы для самой широкой русскоязычной аудитории этот материал стал на 100% доступен. Еще раз всем спасибо. Ну, дякую. Дякую. Кому кота? Кому кота? Коты участники были сегодня процесса. Хочешь кота? Да. А ну, тут же кошка живе, она народила котенка.